І здаецца, цяперака мы ўжо павінныя прынамсі быць у эфіры. Так, YouTube студыя мне паказвае, што мы выйшлі у прамы эфір. Пэўна, ты Так, можаш спраўдзіць, ну мне YouTube пакуль што нічога не гаворыць, паказвае, што пацвердзіць ці абвергнуць гэта. Ну, я з свайго А боку скажу, што ідзе, глядзі, я ідзе. бачу, я таксама бачу. І, божа, як прыгожа это выглядае ужывую. Чырвоненькі вакол гэтага тамбнейла Угу. нашага канала. Усім прывітанне, хто тут ёсць, пакуль што тут нікога няма, таму што мы нікога не запрасілі. Зараз вельмі аператыўна мы гэта паспрабуем зарабіць. Ты Але дадаш якім чынам? тэлеграм ці мне проста закінуць? Ну, было б няблага, калі б ты гэта зрабіў. Бо у мяне тут надта шмат вакенцаў. У мяне зараз Ок. 5 вакенцаў, Ок. у якіх я цалкам заблытаўся. Вось. Так, сітуацыя наступная, што пацягвайце, хто ёсць, бачу, што нейкія 5 адначасовых праглядаў нейкім чынам здарыліся. Это ўсё Вось. мінімум мае 2, напэўна. Ну так. І такім чынам мы паспрабуем сёння запісаць відзік, як ужо даўным-даўно хацелі запісаць яго ў жывым эфіры. На жаль, я вось толькі зразумеў, калі ўжо рыхтаваўся да гэтага жывога запісу, што, на жаль, у нас не будзе у такім выпадку застаўкі пам-пам-пам відзік. Ага. Вось. І нават не ведаю, ці атрымаецца неяк потым да жывой трансляцыі гэта дадаць, пэўна, ніяк не атрымаецца, таму гэта будзе Не, такі напэўна, не. Там можна толькі выразаць, калі гук, калі музыка аўтарская ці нешта такое. не класічны выпуск атрымаецца. Добра, падкажыце, калі ласка, хто ёсць у чаціку, падкажыце, як нас чуваць, што з музыкай павінна граць нейкая фонавая музыка, ні я, ні Рудзі яе не чуем, але пэўна, нашыя слухачы яе могуць чуць, і калі вы яе чуеце, будьце так добранькі, А это напішыце. 49-й, да, у нас выпуск? Так, 49. Мгм. Напішыце, каб мы адрэгуляваліся, потым Так, ну я пэўна ўсё, я дадаў у тэлеграм, так што можа быць, хто далучыцца да нас, я спадзяюся. музыка ёсць, нас чуваць. Усё добра чуваць. Гэта выдатна. Ну, галоўнае, каб яшчэ гук музыкі не надта моцна перабіваў тое, што мы будзем гаварыць, таму што інфармацыя гэта галоўнае. Відзік гэта пра інфармацыю, якую цягам апошніх 2 тыдняў Рудзі ўжо напісаў у тэлеграм-канал, таму можаце гэты падкаст, пэўна, не глядзець. Я так разумею, што мы будзем проста паўтарацца. Калі вы чытаеце наш тэлеграм-канал, то пэўна, асабліва нічога новага мы вам не раскажам. Вось. Ну і таксама можаце напісаць, ці патрэбны вам увогуле відзік у такім разе, ці патрэбны вам падкаст. Ну, не гавары глупству, конечно, Таму што- патрэбна. Што ты думаеш, гэтыя навіны хто чытае, там 100 чалавек чытаюць іх. Тады падаецца, што калі ось у тэлеграме 300 чалавек, усе 300 чалавек з раніцы да вечара сядзяць, маніторыць тэлеграм, усё чытаюць. Це так не працуе. Там добра, калі палова хаця бы за тыдзень нешта там прачытае. Ну, гэта нармальна, у сэнсе, што гэта так статыстыка ў прынцыпе працуе. Так што не выдумляюць. Тым больш, што паглядзець на прыгожых дзядоў паслухаць. Нашмат цікавей і карысней, чым проста чытаць тэкст. Асабліва цябе там добра так прыгожага бачна сёння. Ты так заўсёды цяперака будзеш слухай. Я не ведаю. Я просто злаваўся, я 2 дні намагаўся наладзіць камеру. Яна не наладжваецца. Я ваяваў з ёй, я на то выключ, што ўвогуле скіне ўсе налады. Наладзіў праз АБС больш-менш не. Таму што, ну, праз комп немагчыма. Мгм. Ну, тыпу, там просто там нешта яскравасць, нешта можна падкруціць, там святло і ўсё. А вось гэта ўсе перасветы, што сонца, што яшчэ што. Я просто разумею, што, ну, з таннымі камерамі ты нічого не зробіш. Мгм. Ну, ці гэта трэба шмат задурыцца, шмат штучнага святла,
ладзіць, да, там лямпамі ўвесь софтбоксамі абвесіцца, тады можа быць яшчэ нешта з гэта. А з такім вось дзённым святлом і з парай нейкіх каўгасных хатніх ламп вельмі складана нешта зрабіць людскае, таму мне прыйшлося вось так зрабіць цёмна, таму што літаральна вылазіць сонца з аднаго з баку, нават калі мне ў твар не свеціць, камера чамусьці лічыць. Там не, яна просто аўтаматычна такая, глядзіць на святло. Уляпі, давай выкручиваем ISO на 200%, і меня весь твар белый просто. Таму што вось камера так вырашыла, што... Так чакай, а гэты вугал, голландскі вугал, пад якім мы зараз цябе назіраем, ён таксама застанецца? Ці ты там спрабаваў неяк сябе паставіць? Такое адчуванне, што ў цябе камера дзесьці не штурвал, а вугал. Ты ў тым сэнсе, што ў мяне весь пакой бачна? Так, что ты нібыта мы з краснага кута, дзе вось абразок Езуса павінен вісець, там у тебе вісіць камера, і я на тебе гляджу так, як Езус крыху. Я нават не ведаю, што табе на гэта сказаць. Не, камера так, яна вісіць у куце, і манітор у мяне ў куце, таму як бы яна адтуль. Я нешта не падумаў, калі мы можам паспрабаваць, я могу спусціць, паглядзець, што... Не, дзякуй. Не будзем. Давай гэтым разам як ёсць, там паразбіраемся. У цябе там добрая некая камера, ты такі весь прыгожы, там табе не трэба 300 лямп, а ў мяне, не хочу прыбядняцца, просто яна неблагая вэбка, просто яна сябе хрэнова паводзіць, яна не для запісаў, для якасных типу. Для якога зум перамовы ніякіх пытанняў, а так, конечно. Мне шкада, мне, конечно, хотелось даваць больш. Тым больш ты яшчэ не забываеш, што табе і картинку я не магу якасную добрую перадаць, што мяне яшчэ інтэрнэт хрэновы. Калі я так у сябе гляджу ў БС, больш-менш яшчэ там Full HD яшчэ нейкі колеры, нешта так выглядае няблага, але ж калі гэта ўсё ў пікселі развальваецца, конечно, выглядае не вельмі. Добра, я думаю, што мы гэта перажывем. Галоўнае гэта ўсё ж такі слухаць, а не глядзець на гэтых дзядоў. І ёсць табе чым што расказаць, чым Так, па-першае, я бы хацеў распачаць. Ты ведаеш, у прынцыпе, што ідзе Алімпіяда? Я, на жаль, ведаю, таму што зразумела, я не разумею, як працуюць зараз гэтыя ўсе алгарытмы ў твітары, але сунуць усё, што вось адбываецца ў свеце, пэўна, ўсё запіхаюць мне ў стужку. І так, я ўжо ў курсе і пра француза, які прайграў скокі з шестом з-за таго, што ягоная балэба зацапіла гэтую самую... Ты не бачыў гэтых відосаў? Не, гэта я пропусціў. Піпкай зачапіўся за гэту бэльку? Так. І ён спачатку неяк каленямі зачапіўся. І там яна, здаецца, вытрымала гэта бэлька, вісела далей. А потым яго сябра яго падвёў і... Всё, ён прайграў. Таксама бачыў пра гэтага турка, які там турк тупа мемны, канешне. Выйшаў тупа ў гэту самую жабку, як-то... Так, наперакур выйшаў і зарабіў медаль. Потым гэты скандал, які быў з нібыта мужчынам, які насамрэч жанчына і ніколі не быў мужчынай, просто што ось яна так выглядае, і нейкая там яе як-то суперніца, якая была ў боксе, а та суперніца ці то з Італіі, ці то з Грэцыі, яна пажалілася, што ей далі ў твар, расплакалася, і на гэтым тыпу скончылася бойка. Я так разумею, гэта баксёры ўвогуле не прафесійныя, то бок гэта не тыя, якія удзельнічаюць у як-то выставачных нейкіх там бойках, ці неяк зарабляюць за гэта грошы. Яны атрымоўваюць у твар як аматары. Вось, яна як аматарка расплакалася. Это ж Алімпіяда, тут нельга, каб былі сапраўдныя баксёры. Не ведаеш, што там няма сапраўдных баксёраў? Не, там тыпу лічыцца, што гэта не прафесійныя. Усё гэта аматарскі спорт, і таму
Таму там ты не ўбачыш нейкіх вядомых баксёраў. Вось ты А, бачыш ну, тых, якім мгм. далі адзін раз улыч, она расплакалася, сказала, гэта мужчына нейкі, а не жанчына, я не буду з ім біць. А Мгм. потым высветлілася, што здаецца, гэта якраз такі самая жаночая жанчына, якая толькі можа быць. Просто што вось яна такая моцная. І ці трэба яе за гэта шэйміць, што у яе добра атрымліваецца набіваць лыч у боксе. Мгм. Тут таксама пытанчык. Ну, карацей, я гэтага ўсяго не хацеў ведаць, але Твіттер мяне прымусіў усё гэта дазнацца. Слухай, вось я таксама думаў, што мне нічога амаль што не трапляецца ў стужку пра алімпійскія гульні, але цяпер ты мне ўсё сказаў, я такі, чорт, я гэта ўсё ведаю. Значыць, все ж таки ўсё гэта мне трапляецца ў стужку. І хачу я таго ці не, я ведаю, там нейкія там былі спрэчкі пра эту алжырка, яна ці з Алжыру, ці адкуль гэта баксёр, ну, Марокко, здаецца. Ці Ну, можа, Марокко, ці Алжыра. Ну, ці Алжир. карацей, Ну, там хуй, ну, там блізка. мгм. Вось, там нешта нейкія ўжо спрэчкі пра нейкі інтэрсекс, нейкае захворванне, што яна з парушэннямі, што тыпу яна жанчына, але з нейкімі гарманальнымі збоямі пры нараджэнні. Я чытаю, я не буду гэта чытаць. Карацей, ну там это ж Твиттер, там не маглі, там же ва ўсіх ёсць мінімум дыпломы па усім навукам, вось, адначасова. І, канешне ж, там ладзіліся гэта ўсе высвятленні. Ну, вось, так, я гэта таксама ўсё чую. І ты сказаў пра тое, што там няма сапраўдных спартсменаў, і я успомню, што сапраўды туды мала, ну, нават там же таксама футбол гуляюць, Ну, там так, і... Маладзёжка на- гуляць, не. Так, на зімовыя ж таксама і ў хакей гуляюць, і туды ніколі не адпраўляюцца ні гульцы, там, напрыклад, той ж самы НХЛ, яны нават на чэмпіянат свету па хакеі не вельмі-то з задавальненнем боссы НХЛ даюць дазвол на, ну, даюць дазвол на то, каб тыя паехалі за нейкую дзяржаву, некуды за некуды там біцца. Для вас важней павінен быць НХЛ, вось, і грошы, якія вы тут зарабляеце. Так што туды часцей сапраўды едуць розныя студэнты, тых, хто толькі пачынае, просто, ну, як... Вось, гэта ўсё яшчэ да чаго, што я недавно задушніў у Твиттері наконт алімпійскіх гульняў, я просто паглядзеў адно, другое, там нейкі трэцяе спаборніцтва, я гляджу, а што гэта за нейкі у вас тут славянскі базар, нейкі фестываль музыкі, песні і танцы, сапраўды, ну, тыпу, тут танцы, брейк-данс нейкі, вы ўпэўнены, што мы тут на алімпійскія гульні, ну, тыпу, па логіцы, што павінен быць, ну, тыпу, спорт. І вось на мяне, ну, там некаторыя іншыя людзі ушчаміліся з гэтага, што, ну, спортам, в прынцыпе, можна лічыць усё, дзе людзі спаборнічаюць, і я такі, не, пачакайце, я не згодны. А як ты да кіберспорту адносішся? Што, брейк-данс? Кіберспорт. А я не ведаю. CSGO. А яны ўжо ўключылі ў алімпійскія гульні, мне падаецца, ці не ведаю. Здаецца, дзесьці там у нейкім Дубаі ці ў Аб'яднаных Арабскіх Эміратах зараз праходзіць штосьці, ці будзе праходзіць нейкія, ну, чэмпіянаты дакладна ёсць свету, але яны таксама гэта не нейкая там умоўна FIFA робіць агульнапрызнаная спартыўная федэрацыя ці арганізацыя. А вось неяк гэта рабілі, здаецца, Алібаба там спансавала гэта ўсё ў свой час. Вось, а кіберспорт, здаецца, штосьці я такое чуў, што зараз збіраюцца яшчэ і алімпійскія кіберспорт гульні, але там праблема ў тым, што як бы найбольш цікавая з патэнцыялам да прагляду кіберспартыўныя дысцыпліны алімпійскі камітэт, ну, просто не можа ўзяць з-за сваіх прынцыпаў, тому што CSGO гэта там, дзе... Ну, так, гвалт і ўсё такое не вельмі адпавядаючае алімпійскаму духу, скажем так. Таму, ну, вось, не бярэцца. І ёсць, карацей, праблемы, таму, пэўна, да алімпійскіх гульняў мне так стаўлюся не супер сур'ёзна. Гэта хутчэй проста больш шоу нейкае, тыпу, з'ездзіць, сябе паказаць, іншых паглядзець, там, цікавее, хто, умоўно, там, які касцюм на адкрыццё апрануў, хто колькі чалавек прыехала, ну, нешта такія нейкія рэчы, вось, мемесы пра турка, гэта нешта такое. А так, пра спорт, там, канешне, ёсць пытаннішкі, таму што мне такое, а што ты хацела, што такое спорт, а вызначыш, што такое спорт, і я такі, ну, чорт, ну, сапраўды складанае вельмі пытанне, да, тыпу, што
пэўна шмат што выбіраецца, як ты да гэтага ставішся. Але ж я для сябе так крыху паспрабаваў вызначыць, што спорт, ну, не ведаю, ці можна говорить сапраўдны, не сапраўдны спорт. Больш сапраўдны спорт гэта той, дзе умоўна для того, каб высветліць, хто мацнейшы ў нейкім спаборніцтве, не трэба ацэнка суддзяў, якія ацэньваюць цябе праз нейкія дадатковыя паказчыкі. Типу, ну вось футбол, сабраліся дзве каманды, зразумела, ёсць нейкія правілы, якія абмяжоўваюць іх там, ці там можна тое, гэта нельга, ёсць чалавек суддзя, які бегае і крае, там ты рукамі скапіў мяч, нельга хапаць рукамі мяч. Вось табе штраф. Але ніхто не ацэньвае, што ну вы так прыгожа гулялі сёння, таму вось вы сёння перамагаеце, да? Типу 5 суддзей сядзяць такія, ну у вас сёння вельмі прыгожа, вы сінхронна ўсе бегалі, кайфова. Таму вось вам 10 балаў, вы перамаглі. Не, ну типу там перамагае той, хто просто больш забіў. Ну і ўсё. За абмежак часу. Там ці штангу чалавек, вось ёсць вага 200 кілаграм, ён ці падняў ты ці не падняў, ці бокс, ну, так. Да? Набіў ты морду другому ці не набіў. Ну там умоўна, таму як там нельга каб была нічыя, ёсць там суддзі, якія па выніку, калі там вы больш-менш роўныя, зразумела, ёсць нейкія умоўнасці, яны вызначаюць, вось ну ты мацнейшы там крыху, ты там не прыгажэй біў, вось табе ўсё ж таки перамогу аддадзім. А ёсць як бы спартыўныя, скажем так, дысцыпліны, дзе, ну, ў першую чаргу, типу, сядзіць 5 чалавек такія, ну, ля, ты прыгожа толькі што завярнуў, на табе 10, 10, 10, ты перамог. Ну, а ты што маеш канкрэтна на увазе? Давай якую-нибудь канкрэтную дысцыпліну. Не ведаю, фрыстайл які. Фрыстайл это калі ўгару прыгаеш, ну, там так, крутишься там глядзяць, колькі там на разоў лыжах. ты там, так, колькі разоў, як прыгожа ты накруціў, і ці не зваліўся ты ў канцы. Ну, типу, наколькі ты там нормально на ногі стаў. Ну, слухай, мне падаецца, што ўсё, дзе патрэбна нейкая фізічная падрыхтоўка, і хтосьці ў гэтай фізічнай падрыхтоўцы можа быць лепшым, вось гэта можна назваць, дакладна можна назваць спаборніцтвам, а спорт у нас больш звязаны якраз такі з фізічнай, то бок шахматы гэта спаборніцтва, так, інтэлектуальнае спаборніцтва. Фрыстайл гэта, ну, пэўна, нейкае фізічнае спаборніцтва, таму што ўсё ж такі патрэбна нейкая фізічная падрыхтоўка. Спорт... Ты калі-небудзь займаўся танцамі? Танцамі займаўся? Я ў вёсцы вырас. Калі б я займаўся танцамі, мне бы бэлькай на дыскатэцы разбілі б галаву. Не, ну ты не прав у тым сэнсе, што калі б ты займаўся якімі-небудзь, я не ведаю, там, класічнымі там бальнымі танцамі, ну там такая трэба фізічная падрыхтоўка, што ну як бы я думаю, што шмат у якіх дысцыплінах спартоўцаў так не рыхтуюць, як укладаюцца прафесійныя танцоры. Ну так і ў іх жа ёсць свае спаборніцтвы. Ну гэта называецца конкурсы. Фігурнае катанне, там же ж таксама, слухай, ну што яны таксама танчаць, але проста на гэтых у мяне пытанне, фігурнае катанне таксама, што гэта за спартыўная такая? Ну яны типу як іх жа ацэньваюць, то бок я для себя вызначыў, што тое, дзе два саперніка не могуць, ну там моўна аб'ектыўнасці не хапае, дзе яны не могуць зразумець, хто з іх перамог самі, ну то бок адзін другога пабіў, все, ты як бы перамог, все лагічна. Адзін другому забіў больш галоў, ты перамог. Адзін падняў больш вагі штангу, ён перамог. То бок там не трэба па сутнасці чалавек, які бы вызначыў, хто з вас найлепшы. То бок вы ў полі сутыкнуліся, і ў сваім відзе спорта вы можаце вызначыць, хто з вас лепшы у гэтым. Ці хутчэй бегаць, ці вышэй. А калі сутыкнуцца два вось фігурных, як яны паміж сабой вызначаць... Карацей, трэба, каб яны ў канцы страляліся. Ці хаця б білі лычы адно аднаму. Во, нормально. Хоць будзе зразумела. Калі ацэнка ідзе праз нейкую там артыстычнасць, прыгажосць, то па мне гэта ўжо не супер нейкая спартыўная. Тыпу, гэта конкурс, гэта, я не ведаю, гэта нешта іншае. Але гэта не зусім мае... Я разумею пры ўсім, пры гэтым разумею, што людзі кладуць на гэта ўсё сваё жыццё. Вось там фізічная падрыхтоўка можа быць проста як у касманавта, да, да падрыхтоўкі да свайго выступу. Тут же не пра высілкі якія-то на гэта, таму што чалавек, які малюе карціну, можа год яе маляваць там, я не ведаю, якую-небудзь 10 на 10 метраў, але ж не азначае, што ён спартсмен пры гэтым. Ён проста выстачае шмат часу падрыхтоўкі, рыхтуюць для таго, каб нешта зарабіць. Я да таго, што ну не
спартыўнасць у маім разуменні яна крыху проста іншая. То бок яна не раўна высілкам, якія ты ўкладваеш у таго для того, каб дасягнуць чагосьці ў гэтай галіне. Вось, карацей, праз гэта мы так троху і людзі такія: да вы, нічого. Я, зразумела ўсё. Вось, карацей, такая гісторыя. Пакрыўдзіўся ты на людзей ці не? Скажи мне. Конечно, я выдаліў твит, потому что мне надо, я з адным настроем гэта ўсё напісаў, людзі прыйшлі, давай душніць, а ты я бачу яшчэ палова людзей, як заўсёды чытаюць сракай, а не вачыма, то бок зусім не зразумелі пра што мой месседж ці маё пытанне зусім пра іншае пачалі пісаць. Я не хачу гэта пладзіць у твітары чарговую месца, дзе нейкі срач будзе развівацца, браць адкуль караней. Я такі не ў тым настроі я быў. Карацей, вось такая вось гісторыя з алімпійскімі гульнямі. Так, нам у каментах пішуць, каб мы ўключылі нейкую рэтра-вейв анімацыю з машынай, што едзе ўдалечу. Калі людзі запісалі, глядзелі на стрым, як загіпнацысаваныя. Не, цікавая прапанова, штосьці падобнае ў нас было на пачатку, але мы ад гэтага вырашылі адмовіцца, таму што мы у нас другі крыху стыль. Ўсё ж такі не рэтра-вейв і не машына, якая едзе ўдалеч. Гэта мне нагадвае штосьці з тыктокаў, дзе, разумееш, каб утрымаць гледача, так, дзеляць вертыкальны відос на две паловы, і знізу у цябе там гэты, як гэта гульня называецца, там, дзе ты скачаш, монеткі збіраеш, ты улева, ўправа пераскокваеш. Там, дзе ў метро, тыпу, гэты Railways, там, Subways, Subway Surfer, Subway Surfer. А зверху ідзе нейкі другі відос. Ці з Майнкрафта там штосьці скача, нешта па гэтых кубіках. І вось на гэта глядзяць людзі. І так утрымліваюць увагу вось людзей, якія, пэўна, на тыктоках вось гэта страцілі магчымасць глядзець доўгія ты разумееш, відосы. гэта настолькі вось гэта раней сказалі 5 секунд на ўтрыманне ўвагі, а зараз гэта пэўна ўжо просто скарацілася ў якую-нибудь секунду, і калі ты не паспееш хоць чымсьці зачапіць, то ўсё. Карацей, мы гэтыя самыя рэтраграды, таму пэўна такого не будзем рабіць. Пры тым, што вон ёсць тик-ток, хай Рудзі завёў тик-ток, дарэчы, відзіка, можаце падпісацца, пэўна, паглядзець, там нават нешта ўжо залятала ў яго, колькі я памятаю. Конечно, з нагі заляцелі ў тик-ток. Відзік з нагі зайшоў у тик-ток. Вось, ўсё менш гэтых самай нагоды ўвогуле рабіць падкаст. Таму што зараз эмігрыруе Рудзі куды там, у тик-ток. Не, я гэта выключна я раблю для таго, каб тыпу пашырыць так, я разумею. Як бы пошук новай аўдыторыі. Так, зразумела, што ёсць людзі, якія лаяльны да і не прям шукаюць контент на беларускай мове, але яны лаяльна да яго ставяцца і могуць яго ужываць і глядзець, і для іх гэта не будзе праблемы, але яны яго не шукаюць, не пойдуць у YouTube шукаць там відэа нешта пра гікаўскае на беларускай. Так і можа трапіцца, іх можа зацікавіць, і яны могуць стаць нашымі гледачамі у тым ліку. Так, нарэчы, пра TikTok там Так, працягвай, кажы. Там пра TikTok, што ты сказаў, што ось так падзяляюць зараз новы тренд, яны вертыкальныя відэа падзяляюць на дзве часткі вертыкальна, то бок асноўнае відэа там, напрыклад, злева, а справа якое-небудзь DIY ці нешта такое, ведаеш, заліпальнае якое-небудзь, што-небудзь, які-небудзь шарыкі разнакаляровыя, там клопаюцца, бурбалкі якія, ці нешта ведаеш, калі макра здымкі чаго-небудзь, і людзі заліпаюць, глядзіш на такое. Вось яны просто, это можа зусім не па тэме, просто тут нейкі прыкол ідзе злева ад стваральніка канала, а справа вось якой-нибудь DIY, просто заліпальны відос, і я такі разумеў, гэта неяк жудаснавата выглядае.
типу, настолькі ты уже не верыш у свайго гледача ці ў Ну так. сябе, я не ведаю, чтобы так рабіць, але гэта сапраўды зараз і робяць нават буйныя каналы, я Ну заўважаю. пэўна гэта працуе, калі так, Гэта пэўна працуе, калі так робяць. Ці так яны робяць. ўжо апошнія ўжо не ведаюць, за што ўжо ўзяцца, ўжо хоць што, ўжо тыпу там прагляды пападалі, ўсё пападала, павалілася, і вось яны ўжо гатовыя ўжо хоць каму прадаць сваю душу. Што за падробка, Віталь, ты ж сам ужо прызнаўся, што вы з Рудзі адзін чалавек, навошта хлусіць пра прамы эфір, калі ўсё ведаеш, што ты ўжо запісваў абедзве паловы размовы, все запісаў. Бачыце, я выйшаў на новы ўзровень. Цяпер я раблю фейкі ў прамым эфіры, сам сабе пішу пра тое, што гэта падробка, і гэта ўсё загадзя зрэжысіравана такім чынам. Ну гэта настолькі складана, што гэта Нолан павінен зняць па гэтым кіно ці Шаламян ну не вось гэты вот армянін, які вядомы любіць здымаць. рэжысёр. Да, вядомы любіць такія розныя заходы, плот-твісты, так бы мовіць. Ну так, добра, глядзі, ёсць табе яшчэ што нам расказаць цікавага? Я лазіў на дах, інтэрнэт лепш ужо ў мяне не будзе. То бок мне трэба для того, каб мне быў лепшы інтэрнэт. Ведаеш, што мне трэба? Мне трэба чакаць восень. Чаму? Ну, таму што ў мяне... Ну, пэўна, гэта звязана неяк з лісцем, што яно павінна апасці, таму што я залез на дах, як ужо круціў уже антэну, і так, і сяк, ужо падскочыў уніз, уверх, усе бакі. Я не змог дасягнуць нават таго ўзроўню, які у мяне быў па вясне. Ну ніяк, а потым гляджу у далечыні, у мяне там такія дрэвы ў лесе, бачна, што вышэй за это самае. Хоць ты вежу будуй, хоць ты нейкі слуп стаў метраў 10, ну, можа 15, можа тады яны яшчэ па вярхах неяк там можа праскочыць. Карацей, ці чакаць, пакуль лісце абваліцца, ці мне чакаць, пакуль яшчэ паменшыцца колькасць, не ведаю, карыстальнікаў, можа побач са мной які-небудзь дзеці ў вёсках там, ці што, сядзяць рублоксы свае, не бы крапіву хадзілі палкай, тыпзілі, яны, сволачы, інтэрнэту дзеда крадуць. Так што, ну, я тупо просто, мяне нібыта, я не ведаю, ці мне звязаны рукі, ці мне просто трэба звярнуцца ўжо да нейкіх адмысловых спецыялістаў, ведаеш, там ёсць, я глядзеў рэкламы, там, мы прыедзем, зробім вам інтэрнэт, хоць вы там, дзе вы толькі не жывіце. Я думаю, што яны будуць рабіць табе ўсё тое ж самае, што ты рабіў, а наўрад ці яны змогуць... Ну, можа, і толькі тэхніка лепшая, яны, можа, змогуць неяк там накіраваць, можа, больш дакладна трапіць, не ведаю, там, у вышку, ці... Ну, таму што ў мяне нешта, карацей, лепш, чым за 1,2 мегабайты запампоўка, у мяне ўжо просто не можа быць. Ну, пакуль што. Бок, нават з тым, у ноч максімум там 1,2 мегабайты. То бок, а раней, па вясне ў мяне было 2 мегабайты. Ну, я спадзяюся, што гэта неяк звязана сапраўды з лісцем. Ну, будзем чакаць, паглядзім, што ў цябе атрымаецца па восені. Будзем чакаць справаздачы. Табе, конечно, з тваімі 600 там гэтых мегабітаў ці 500, сколькі там, каб на ты яшчэ скурылася. Слухаеш мае гэтыя гісторыі, як я тут плачуся, што 1,2, лічбаў нават не разумееш. Гэта што? Гэта ў тысячах? Што гэта? Які 1,2? Ты, можа, 120 маеш на увазе? Так, хуткі інтэрнэт гэта добра. На жаль, толькі што не заўсёды я ім карыстаюся. Магчыма, будзем часцей гэта практыкаваць. Яшчэ што-небудзь, ці ты ўжо на ўсё пажаліўся? Можам пераходзіць да падкаста? Я зараз падумаю. Ладно, давай до падкаста ўжо. Ну я магу яшчэ расказаць, дарэчы, халера не ўзяўшы, у ваннай ляжыць. Гэта самае, я ж набыў сабе, карацей, я калі прыехаў паўгады ўжо тут прыкладна, і ніяк не мог знайсці, ну, прыдумаць, як бы мне гэта галаву сваю прыводзіць да парадку нейкім чынам. Ну, у мяне ёсць такая машынка, карацей, што валасы стрыжэ, трымер называецца, але яна такая
умоўна я яе набываў дзесьці ў 2016 годзе, можа 15 годзе. І яна стрыжэ, ну не сказаць, што пад 0 зусім там застаецца і незручна, і провод. Яна такая нібыта прафесійная, але прафесія, ведаеш, з какого-то ГДР там 72-го года, вось штось такое. І мне тут спатрэбілася выглядаць цывільна, выглядаць прыгожа, і таму я пачаў шукаць барбераў. Ту чаціку айцішнікаў спытаўся, дзе яны тут каго могуць параіць. І мне параілі, скінулі такога кшталту я не ведаю, як это нават назваць, дэвайс, прыладу. Ну гэта же як у тым савецкім кіно, это машынка з галоўкамі, якія плаваюць, да? Ну Гэта так, яна? штосьці падобнае, штосьці падобнае. Ну, але і такія машынкі, яны звычайна для твара. Я памятаю, нават у бацькі штосьці такое было, што ён там тры такіх вось. І падаецца, там ні Так. хрена не галілася, яны просто жыхалі кожную раніцу. Вось, таму я магу усім параіць. Гэта штука завецца скулшэйвер, карацей, можаце пагугліць. Брытва для галавы. Вельмі класная рэч, калі вы пляшывы, ці у вас ужо вываліліся ўсе валасы, бярыце на заметку. Ну, літаральна за 6 хвілін цалкам усю галаву пагаліць на сухую. Гэта, ну, такая грунтоўная рэч, за якую любы лысы адкусіць вам руку, калі вы яму такую прапанову зробіце. Вось. І каштуе яна тут 280 злотых. Гэта штосьці каля... На 4 трэба, да, у вас там Ну, дзяліць? 60, можа, якіх баксаў, 70, штосьці такое. Вось, вельмі класная рэч, таму ўсім нашым падпісчыкам, усім нашым гледачам, якія яшчэ не, вельмі раю звярнуць на такія рэчы увагу. Ёсць розныя, ёсць хіпстарскія ўсялякія, але у мяне не ставала часу, каб гэтыя хіпстарскія шукаць, нейкім чынам яшчэ даставаць з-за мяжы. Што хацеў? То бок ты Ну, хацеў, то бок я уся б не справа ў касе. адмовіўся. Ну, проста, што яны каштуюць такую ж цану. Яны таксама, вось, там, штосьці каля 60-70 баксаў. То бок, гэта не такія, не надта дарагія рэчы, якія вельмі шмат зэканомяць на барберах усялякіх, на банальных нават стрыжках. Ну, і час вельмі добра эканоміць. То бок, гэта, я лічу, такое добрая інвестыцыя сваіх грошай. А вось што дрэнная інвестыцыя грошай, гэта нейкім чынам укладвацца... Найлепшы, проста найлепшы. Гэта нейкім чынам укладвацца ў Intel і ўсё, што з гэтай канторай зараз звязана. Таму што Intel 2 гады ўжо, прынамсі, прыкладна абсіраецца. Гэта не было заўважна так маштабна. Але, здаецца, гэта ўсё выйшла на паверхню. Там яшчэ ў іх вельмі дрэнная фінансавая справаздача. Карацей, днямі Intel паведаміла аб стратах у 1,6 мільярда долараў за другі квартал 2024 года, што значна больш, чым 437 мільёнаў долараў, якія кампанія страціла ў мінулым квартале. То бок, прыкладна у 4 разы больш грошай яны страцілі за 3 апошніх месяцы гэтага года. Нашы фінансавыя паказчыкі ў другім квартале былі несуцяшальнымі, нават калі мы дасягнулі ключавых прадуктаў і тэхналагічных этапаў. Нашы даходы не выраслі, як чакалася, і мы яшчэ не ў поўнай меры скарысталіся магутнымі тэндэнцыямі, такімі як штучны інтэлект. Гэта кажа гендырэктар Intel. Чаму у Intel увогуле склалася такая сітуацыя? Як пішуць разумныя людзі з усялякіх блумбергаў і іншых фінансавых кантораў, амаль усе страты ў гэтым і апошнім кварталах прыйшліся на Foundry. Foundry — гэта ліцейны бізнес па вытворчасці мікрасхем. То бок, гэта не толькі самі мікрасхемы, якія прадае Intel чыпы, працэсары, але гэта таксама і паслугі, якія Intel аказвае іншым нейкім
канторам, якія ствараюць чыпы, распрацоўваюць чыпы, а Intel іх на сваіх фабрыках потым адлівае. Ну, не зусім адлівае, ну, карацей, там такая складаны тэхпрацэс. Дык вось гэты менавіта тэхпрацэс, гэты бізнес, ён даволі стратны, таму што Intel зараз вельмі шмат грошай інвестуе, там проста нейкія сумасшедшыя мільярды баксаў інвестуе у cutting edge тэхналогіі, тыя, якія зараз знаходзяцца на перадавой, тыя, якімі зараз карыстаецца кантора ўсім вядомая як TSMC, та, якая вырабляе большасць самых прарыўных чыпаў, працэсараў, працэсары якая робіць працэсары для Apple. І Intel хоча быць падобнай на гэта, яны вельмі шмат грошай інвестуюць, у іх не вельмі шмат набываюць іх паслугаў па гэтаму ліцейнаму бізнесу, таму зараз пайшло вось у такі разлад усё ў канторы. Інвестараў падобна не задавальняе тое, што кампанія трымае сябе на вастрыі нажа. На працягу апошніх 2 гадоў яна працягвала вагацца паміж стратамі і прыбыткам, у цэлым атрымаўшы ўсяго 1,1 мільярд долараў сукупнага прыбытку ў перыяд з другого квартала 2022 года па вось гэты першы квартал 2024 года. Цяпер Intel з'яўляецца самай дрэннай тэхналагічнай кампаніяй у S&P 500. Гэта справакавала, зразумела ж, такая справаздача і справакавала тое, што акцыі Intel, калі я не памыляюся, штосьці ў нейкі момант там абваліліся ажно на 30%. Ты, як аўтар тэлеграм-канала Відзік, гэта, пэўна, можаш пацвердзіць ці абвергнуць. Было такое. Дзякуй вялікі. І таму днямі вытворца чыпаў абвясціў, што скарачае сваю працоўную сілу больш чым на 15%. Улічваючы, што ў канторы працуе па ўсім свеце штосьці каля 125 тысяч чалавек, то звольняць, пэўна, штосьці каля 19 тысяч чалавек. Ну, прынамсі, гэта будзе не менш, чым 15 тысяч чалавек. До 26 года Intel будзе скарачаць выдаткі на даследаванні і маркетынг на мільярды штогод. Скароціць у гэтым годзе капітальныя выдаткі больш чым на 20%, адбудзецца рэструктурызацыя, каб спыніць неістотную працу, будуць перагледжаны ўсе актыўныя праекты і абсталявання, каб пераканацца, што не марнуецца занадта шмат грошай на нейкія бескарысныя рэчы. Тут ёсць так цікавы нюанс, што яны вось на R&D збіраюцца менш грошай накіроўваць. Пры тым, што, здаецца, гэты R&D для іх якраз такі быў бы зараз палезны. Таму што цягам апошніх гадоў, калі вы сочыце за тэхналагічным светам, то можаце, пэўна, і маглі б самі здагадацца, што халера, машыны ездзяць, маглі б самі здагадацца, што пазіцыі Intel крыху пахіснуліся. Надта заўважна яны ў першую чаргу пахіснуліся пасля таго, як Apple адмовіліся ад выкарыстання іх чыпаў, іх працэсараў у сваіх MacBookах, iMacах і Mac Studio, і Mac Pro, карацей, у сваіх камп'ютарах. А таксама зараз расце новы канкурэнт. Калі вы памятаеце, некалькі відзікаў таму мы расказвалі пра тое, што Qualcomm робіць ARM чыпы, якія Windows зараз будзе якія Microsoft выкарыстоўвае для лэптопаў, для ноутбукаў, якія будуць нібыта з гэтымі чыпамі на ARM архітэктуры значна лепш канкурыраваць з ноутбукамі ад Apple. Прынамсі, гэтыя ноуты на ARM чыпах ад Qualcomm ўжо выйшлі. У інтэрнэце можна паглядзець шмат усялякіх аглядаў на іх, і прынамсі трэба ўсё ж такі сказаць, што яны дзесьці ў парытэце збольшага, прыкладна на адным узроўні знаходзяцца з макбукамі, але макбукамі 4гадовай даўніны. Вось гэтымі макбукамі, якія выйшлі, здаецца, у канцы 2020 года. У канцы 2020 года. І вось
То бок вінда на ARM чыпах ад Qualcomm яна дасягнула узроўня прадукцыйнасці 4гадовай даўніны гэтых дэвайсаў на ад Apple. Вось, і такім чынам, ну, зразумела, што гэта далей будзе паляпшацца, што пэўна за ARM чыпамі ад Qualcomm і ад нейкіх іншых. А там адбываецца прырода пагода. Не прырода, это курва вадзіцелі адпрацавалі, хаця з нядзелі ўсе вяртаюцца, я так разумею, аднекуль са сваіх вёсак. Вось, і гэта удар па будучыні Intel, таму што ў іх ніякіх такіх рашэнняў на ARM архітэктуры няма, энергаэфектыўных, даволі працаздольных у іх няма. А таксама іх бізнес, на які шмат хто пакладаецца пры стварэнні зборцы уласных персанальных камп'ютараў ці нават пры зборцы нейкіх сервераў, ён таксама пачынае збаіць, прытым даволі непрыемна для Intel. Яшчэ з 2022 года, як высветлілася, у Intel была праблема з тым, што яны называюць oxidation. Гэта акісленне чыпоў, акіслення працэсараў. Упершыню гэтую праблему ідэнтыфікавалі ў 2022 годзе, ў канцы 2022 года. Яна закранула працэсары 13-го пакалення, цяпер ужо 14-го пакалення. Мы таксама, дарэчы, пра гэта пісалі у відзіку. І, карацей, гэтая праблема выклікае лавінаабразны рост збояў, як яго назваць правільна? Рост збояў, карацей, працэсараў, іх працы. Яны ўсё часцей і часцей з цягам часу проста выкідваюць памылкі, вырубаюцца, перазагружаюцца камплюктары, няправільна нейкім чынам ідзе там унутраны падлік у гэтых працэсарах. Лічылася, ну, прынамсі, Intel, напэўна, на гэта спадзявалася, што вось яны зараз выпусцяць мікрапатч для мацярынскіх платаў у жніўні. І нібыта гэта паправіць, яны софтварна занізяць гэтую самую TDP, то бок патрабаванні да сілкавання, карацей, працэсараў. І нібыта гэта уратуе чыпы, якія яшчэ не сутыкнуліся з такой праблемай. Гэта павінна было, ну, магчыма, нейкім чынам іх уратуе, але таксама ёсць усё ж такі падазрэнне, што вось гэтае акісленне, яно таксама мае нейкую такую значную частку у вось гэтай праблеме, якая зараз нарастае. Таму што людзі набываюць сабе ўсялякія i9 працэсары, спадзяюцца, што ў іх будзе, ну, запас на некалькі гадоў па працаздольнасці, але цягам прыкладна паўгода, ці калі там, у залежнасці ад таго, наколькі пад якой нагрузкай працуе ўвесь гэты час працэсар, праз некаторы час яны проста пачынаюць збаіць. І Intel, зразумела ж, не сказала, што там мы будзем нейкім чынам адклікаць гэтую партыю, ці будзем нейкім чынам вяртаць грошы. Вы там можете занесці працэсар з гэтай серыі ў бліжэйшы магазин, і вам там вернуць грошы, нічога такога не будзе. Яны кажуць, што яшчэ у пачатку 2024 года зразумелі, што і ў 14 серыі працэсараў пакалення ёсць гэтая праблема. Яны іх нібыта з свайго ланцужка паставак прыбралі, і ўсё тое, што зараз
выпадкова вы можете натрапіць у крамах, гэта хутчэй за ўсё могуць, ну калі гэта будзе нейкі бракованы, то гэта хутчэй за ўсё проста нейкія складскі, ну тое што заляжалася на складзе, і гэта як бы ну не іх віна. Мы ўжо ўсё прынялі, ўсё павінна працаваць добра, калі вам не пашчасціць, ну вам просто не пашчасціць. Самае цікавае, што Intel не называе нумары серыі канкрэтных як-то ну умоўна серыйны нумар тых працэсараў, якія могуць якія патрапілі пад гэтую праблему, таму што гэта аблегчыла б карыстальнікам, пакупнікам выбар. Яны маглі зразумець, які ў іх увогуле працэсар, ці трэба браць вось гэты канкрэтны камень, ці пашукаць нейкі іншы на рынку, нейкія альтэрнатывы той жа мадэлі, проста іншай нейкай серыі. Вось яны гэтую інфармацыю не раскрываюць, што дае падставу думаць аб тым, што ёсць нешта, нейкая ось тэорыя замовы ўсё ж такі існуе, і пэўна праблема нашмат шырэйшая, чым Intel спрабуе нам аб гэтым зараз расказаць. Вось сітуацыя пакуль што працягваецца, гэта такая developing story. Акцыі Intel падаюць, як ну акцыі халера з ім, просто як у далейшым канторы будзе ад гэтага ўсяго адмыцца і нанова атрымаць гэту самую давер карыстальнікаў непасрэдных іх прадукцыі. Гэта ўжо зусім іншая справа. Заўважу только, што з такіх пазітыўных момантаў, з таго, што Intel ўсё ж такі зрабіла, яны, здаецца, працягнулі на 2 гады, падоўжылі, павялічылі на 2 гады гарантыйны перыяд для працэсараў вось гэтага 13 і 14 пакаленняў. Такім чынам, ну, ёсць надзея, што калі ў вас такі камень, то і калі ён пачне збаіць, то вам яго ўсё ж такі заменяць ці нейкім чынам вернуць грошы за пакупку. Вось такая інфармацыя. Ну, у чаце там якраз і пачалі, калі ты пачаў распавядаць пра Intel, пачалі пісаць пра Сергей Мухін, пісаў пра 13, 14, што сур'ёзнымі недахопамі, і вось ты пра гэта нам і распавёў. А наконт таго, што пісалі ў Telegram, пра кошт, там сапраўды абвал атрымаўся амаль што 34%. То бок за 5 дзён. Там амаль што 10, амаль што $11 ад кошта. Кошт там быў там $31. Карацей, вельмі неблага яны, конечно, там абселі. Абселі і абсерлі. Ну, гэта ўвогуле нешта, я не ведаю. Карацей, у нас нейкі выпуск атрымаецца сёння такі фінансава-аналітычны, калі яго можна так назваць, таму што яшчэ адна цікавая кантора, значная кантора, вялікая, якая прысутнічае ў нашым жыцці, у тваім жыцці асабістым, таму што ты на яе стрыміш. Гаворка ідзе пра Twitch, і справа ў тым, што Twitch, нягледзячы на ўсю ось такую сваю вялізную папулярнасць, за 10 гадоў з той пары, як іх купілі Amazon купіла Twitch у 2014 годзе, я памятаю, тады яшчэ была бойка паміж Амазонам і Гуглом за права першай ночы, за тое, хто зможа ўсё ж такі сабе прыбраць Twitch. Выйграў Amazon, купіў 10 гадоў, Twitch не прыносіць прыбытку. Ён існуе, мільёны, мільярды нейкіх тут людзей стрымяць, мільёны, мільярды тэлегледачоў, проста гледачоў на ўсіх гэтых стрымах. Вось тут па 11 тысяч, па 15 тысяч чалавек глядзяць гэтыя стрымы. І што ты думаеш, за ўсе гэтыя 10 гадоў Twitch не выйшаў на прыбытковасць. Кажуць, што ён губляе грошы пры гадавым даходзе ўсяго $2 мільярды. То бок увесь Twitch генеруе даход у $2 мільярды цягам года. Па стандартах Amazon, гэтай супервялікай кампаніі, гэта проста смажанка з нішто. Гэта нават, ну, проста сырое нейкае цеста. Вось, таму што гэта для іх сапраўды не грошы. Прытым, здавалася б, Twitch, ён такі вялікі, ён, ну,
мега папулярны, гэта асноўная пляцоўка для гульнявых стрымоў. Як так атрымалася увогуле? І тут насамрэч нейкага адказа няма адзінага. У мяне ёсць толькі усялякія здагадкі, і тычацца яны ў першую чаргу таго, што ў Твіча няма сваёй сістэмы донатаў. Дакладней, Мгм. яна ёсць, але там усялякія нейкія дропсы, біцы, я вось у гэтым Там нешта усім складанае, я дагэтуль не Вось, разабраўся. вось. Гэта, пэўна, асноўнае, што яно вельмі, вельмі складанае, што ты не можаш проста ўзяць і заданаціць грошы. Ты патрэбен Так. купіць нейкую херню, якую, дарэчы, курс якой усталёўвае Twitch, і невядома, Мгм. які па выніку там будзе праз пару месяцаў гэты курс, але ты набываеш нейкія фанцікі, і гэтымі фанцікамі, я так разумею, нібыта данаціш стрымерам. Прытым, што большасць, пэўна, стрымераў карыстаецца усялякімі Donation Alerts, Streamlabs Alerts, там, здаецца, таксама ёсць нейкая такая пляцоўка. То бок усе вось гэтыя данаты, якіх, пэўна, за час стрыма збіраецца нямала, улічваючы ўсе гэтых стрымів, яны ідуць неяк крыху бокам, Мгм. Так. абыходзяць Twitch, і Twitch на гэтым нічога не зарабляюць. Толькі зарабляюць усялякага кшталту вось гэтыя пляцоўкі тыпу Donation Alerts. І І так, кажы, калі ласка. падавалася бы, да, што тыпу у цябе ёсць месца, на якім можна зарабляць. Зарабі ты простую нармальную адэкватную сістэму донатаў прама Ну ўнутры, так. каб людзям не трэба было э, это у каго? Это, пэўна, у мяне адвалілася штосьці. Зараз, пэўна, ўжо Не, это у павінна мяне. вярнуцца. Сабе ўяўляеш? Што? Жонка з'ехала сёння першы дзень, цэлы месяц там ужо некалькі гадзін уже без мяне ўжо пабыць не можа уже. Падавалася бы, зрабіць ту самую простую сістэму данатаў, самы каб чалавек вось індзеец сеў і разабраўся. Вось націсні сюды, дай долар, націсні сюды, дай $2. Вазьмі з гэтага 20, 30, 15%, я не ведаю, якую-небудзь. І ўсё. І грабі грошы. Не, яны такія: мы зробім дэбільную сістэму, праз якую вам усім будзе складана гледачам, будзе складана стрымерам, і таму ім будзе прасцей проста падрубіць нейкую староннюю нейкую праграму, праз старонні сервіс плаціць, а мы будзем рабіць, што так, што гэта нармальна, і ўсё. І нас усё задавальняе. Нічога дзіўнага, што вы за 10 гадоў не зарабілі грошы. На Твічы зарабляюць усе, акрамя Амазона. Апроч Твіча. Ну так, Апроч, сапраўды. ну, апроч Твіча. Ну, не вельмі дзіўная гэта ўся гісторыя, таму што я дагэтуль, я просто раз гляджу гэты. Там настолькі ўсё складана, яна сапраўды, яна вельмі складаная. Яна вельмі складаная, яна вельмі мудрагелістая. Там няма простых адказаў на простае пытанне. Вось. Ну і прынамсі там яшчэ даволі шмат усялякіх абмежаванняў. Правілы Твіча яны даволі складаныя, Ну, але ж і гэта сам не таго не перашкаджае ведаючы. зарабляць усім астатнім на Так, як бы так. там які бы складанні не былі. І тут яшчэ трэба адзначыць, што даволі шмат, ну, за апошнія гады з'явілася даволі шмат канкурэнтаў, якія месца першага не занялі. Ўсё ж такі Twitch — это самы галоўны гульнявы стрымінг, але ўсё ж такі з'явіліся ўсялякага кшталту Instagram-лайвы, тиктокі вось гэтыя, як яны там завуцца, не ведаю, таксама, пэўна, лайф нейкі. Ну, Вось, лайф. дзе там, пэўна, не толькі гульнявыя, нават больш не гульнявыя стрымы праводзяцца, але гэта таксама значная, пэўна, частка нейкага вось такога рынка стрымоў, калі ён увогуле існуе. Але вось такая. Я зараз падумаю, што можа быць гэта звязана нейкім чынам з заканадаўствам. Ну, тыпу, што магчыма, ім нельга проста напрамую плаціць, тады можа быць, ім прыйшлось бы нешта па-іншаму рабіць, можа ім гэта вельмі складана. Ну, тыпу, што працэс перадачы грошай ад цябе, ну, тыпу, таму, хто, ну, хаця гэта можна ўсё роўна зрабіць тыя ж самы біцамі, проста не, ну, скараціць гэты ланцуг у разы ў 2. Тыпу, чалавек проста плаціць грошы, а ты атрымліваеш проста біцы, ну, а не купі біцы, прадай біцы, аддай біцы, ну, карацей, самі сабе ў ногу страляюць. Нічога новага. Так, там у мяне спыталіся, хто ў мяне ў фолавінг. Тут нікога ў фолавінг няма, гэта рэкамендованыя каналы. Гэта
Twitch відзіка, які ствараўся проста каб быць на выпадак, калі ўсё ж такі мы сазрэем на тое, каб нейкія стрымы як-то кааператыўныя ладзіць, але Мгм. пакуль што ў нас не атрымліваецца гэта рабіць. Вось магчыма, калі Space Marine выйдуць, усё ж такі, ну там жа ж ёсць кааператыў. Можа, Мгм. што мгм. Я Уже буду морозится Дед Мороз. проходить сюжетку буду проходить один. Я ж кажу, Дед Мороз, ну. Вось, вось такія Пра бірашкі. грошы, дарэчы, яшчэ мінімальна, што мы таксама пісалі пра Ubisoft акцыі. Ты бачыў, што рабіўся? Акцыі, кошт Ubisoft акцый зваліўся да мінімума 2015 года. Гэта вось табе адказ на пытанне пра якасці і пра diversity і пра вось гэта ўсё і пра кірункі іх працы. Калі то мы там размаўлялі пра, памятаеш, піва Даф ці не Даф, это ж гэта у Сімпсонах. Сімпсонаў, ну. Не бат, да? Ну так. Ну, і Бат там это пра тое, што як у іх абваліліся продажы, там праз іх нейкія не ведаю, ці звязана ў Ubisoft гэта з гэтым, ці звязана з гэта тым, што яны ў прынцыпе робяць нейкае гаўно, але акцыі, кошт акцый Ubisoft зваліўся амаль што да ўзроўня 2015 года, што прычым што да гэтага іх там быў пэўны час быў рост, можа год да 18-19, а потым нешта ў іх там пайшло не па плане. відык так што- фінансавы сёння у нас. Да. Добра, давай тады тры чорных асасіна там нам нагадваюць, іх могуць уратаваць, ну не ўпэўнены. Пэўна, пра гэта яшчэ ты сёння крыху раскажаш. Давай, што я апошняе хацеў расказаць, ці не апошняе, не памятаю. Ну так, пэўна. Адно з апошніх гэта чарговая нагода, каб пахаваць Xbox. Мы робім гэта Наша любимая рубрика. Давай. Трэба мне рыдлёўку прынесці ў студыю. Ну. каб яна вісела там это самае на печцы як патрэбны момант. Так, як на сцэне, як у тэатры, рыдлёўка ў пэўны момант павінна быць выкарыстана для таго, каб нарэшце закапаць Xbox. Ну, а што там у нас? Вось, чаго тычыцца гэта інфанагода, нядаўна ў Кітаі адбылася самая буйная гульнявая выстава China Joy 2024, менавіта кітайская буйнейшая, на якой былі прадстаўлены самыя цікавыя новыя праекты мясцовых распрацоўшчыкаў. Мабыць, больш за ўсё геймераў зацікавілі змрочныя баевікі, вось той твой Black Myth Wukong, якого мы ўсе добра памятаем, і Phantom Blade Zero. Гэтую гульню я ўпершыню, здаецца, убачыў на прэзентацыі Ну PlayStation. так, яна ў нас узнікала некалькі разоў у відзіку. Так, і абедзве гульні былі прадстаўлены на мерапрыемстве ад імя PlayStation, на стэндзе PlayStation, што выклікала некаторую незадаволенасць геймераў, якую паспяшаліся развеяць самі распрацоўшчыкі. Стваральнікі Black Myth Wukong і Phantom Blade Zero заявілі, што ў іх няма эксклюзіўных пагадненняў з Sony. Яны проста ад усяго сэрца ненавідзяць шчыра Xbox і тое, што з ім робяць. Ну добра, это яны яшчэ не казалі. Нашы Гэта я ўжо кітайскія дадаў. браты! Журналісты, якія Ну, прысутнічалі на выставе China Joy, змаглі пагутарыць з прадстаўнікамі студыі Game Science і S-Game, дзе закранулі пытанне эксклюзіўнасці на PS5. Па словах распрацоўшчыкаў, яны сапраўды цесна супрацоўнічаюць з гульнявым падраздзяленнем PlayStation. Кампанія прапануе комплексную падтрымку ў прасоўванні гульняў у Кітаі і за мяжой. У пэўным сэнсе Sony з'яўляецца выдаўцом Black Myth Wukong і Phantom Blade Zero, азначаюць аўтары. Аднак гэтае супрацоўніцтва не накладае на каманды ніякіх абавязацельстваў. Распрацоўшчыкі самастойна вырашаюць, на якія платформы будуць выпускаць свае гульні, і на дадзены момант найбольш перспектыўнымі для выпуску з'яўляюцца PC, то бок ПК, персанальны камплюктер, і PlayStation 5. Калі вы памятаеце, зараз на экране гэта Phantom Blade Zero, ён якраз такі выходзіць выключна на PlayStation 5 і
на ПК. А што тычыцца Black Myth Wukong, ён павінен быў адначасова стартаваць і на ПК, і на PlayStation 5, і на Xbox Series XS. Але прыкладна месяцы 2 таму з'явілася інфармацыя, што рэліз для Xbox ён будзе перанесены, таму што узніклі там нейкія тэхнічныя складанасці, трэба крыху больш часу на тое, каб дарабіць гульню, так казалі распрацоўшчыкі, таму што яна яшчэ не адпавядае таму ўзроўню, які яны хочуць бачыць на кансолях. Хутчэй за ўсё, гэта ўсё ж такі адгаворка, якая тычыцца праблемаў аптымізацыі гульні да Xbox Series S. Нагадаю, што вось гэта малодшая кансолька, не самая працаздольная, яна адказная за 75% продажаў усіх Xboxаў у гэтым пакаленні. То бок Xbox у гэтым пакаленні гэта насамрэч не Xbox Series X у сярэднім, гэта Xbox Series S, нашмат менш працавітая, працаздольная, эфектыўная кансоль. Вось. Адзін з распрацоўшчыкаў Phantom Blade Zero, які пажадаў застацца неназваным, таксама адзначыў, што PlayStation дапамагае многім студыям у галіне тэставання, чаго не робіць, на жаль, Microsoft. Кампанія прадастаўляе спецыяльныя сродкі адладкі і нават уласных інжынераў. Паводле яго слову, гэтыя супрацоўнікі таксама дапамагаюць у аптымізацыі пад ПК і PlayStation 5. То бок Sony ўзяла нейкую такую тактыку, ведаеш, калі не заплаціць грошы, то проста аблегчыць распрацоўшчыкам выпуск іх гульняў на сваёй пляцоўцы, на сваёй платформе. На пытанне, чаму яго студыя не хоча выпускаць экшн на Xbox, ён адказаў, што гэтая платформа нікому не патрэбна. Па словах распрацоўшчыка, кансоль не карыстаецца папулярнасцю ў Азіі, з гэтым насамрэч не паспрачаешся. І акрамя таго, Microsoft стварыла вельмі перагружаную экасістэму, для якой складана распрацоўваць гульні. Перагружаная экасістэма — гэта хутчэй за ўсё якраз такі камень у агарод вось гэтых двух кансоляў, якія па сваіх тэхнічных характарыстыках максімальна далёкія адна ад адной, і распрацоўшчыкам лічы, што трэба рабіць у нейкіх момантах, асабліва на сучасным этапе, рабіць две асобныя гульні. Нібыта для мінулага пакалення і нібыта для сучаснага пакалення. Гэта крыху непрыемна, улічваючы, што з-за таго, што продажы Xbox ўвесь час падаюць, і ў гэтым месяцы была новая справаздача фінансавая Microsoft, дзе яны, зразумела ж, вельмі радаваліся, таму што змаглі ўключыць продажы гульняў ад Activision Blizzard у вось гэтыя свае агульныя продажы гульняў на Xbox, і там у іх усё цвіце, цвіце ў сэнсе квітнее, цвіце па-беларуску толькі это самае цвіль, так. Так, штось это мяне адцягвае ўвагу. Вось, усё квітнее, на дзесяткі процентаў усё вырасла, дзякуючы Activision Blizzard, але вось бяда, хардварна продажы Xbox яны чарговы раз паказалі значны мінус. Гэтым разам мінус 42 ці 43%, здаецца, гэта вельмі шмат. Пэўна, людзі Xbox ужо пахаранілі. Microsoft яшчэ гэта, пэўна, яшчэ не прызнае, але людзі, здаецца, ўсё зразумелі і ўжо не купляюць гэтыя кансолькі. Такім чынам, вось гэта перагружанасць, малая інстал-база, неабходнасць нейкім чынам аптымізаваць пад старое жалеза свае гульні, гэта ўсё адбівае інтарэс у распрацоўшчыкаў даволі чаканых гульняў, што тычыцца Black Myth Wukong і Phantom Blade Zero. Пэўна, нейкая аўдыторыя ўсё ж такі ёсць, гэта соус-лайкаў. І Phantom Blade Zero, пэўна, дакладна не выйдзе на Xbox, а Black Myth Wukong, магчыма, праз некаторы час, праз некалькі месяцаў ці праз годзік ўсё ж такі з'явіцца на кансолі Microsoft. Ці будзе гэта кансоль існаваць да той пары, мы ўжо даведаемся праз гэты самы годзік. Вось што я хацеў сказаць чарговы раз, што тычыцца пахавання Xbox. Ёсць табе што дадаць? Што ў мяне, што я нічого. Дарэчы, 1 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з 2 з
Пра сам Xbox пахаванне мы хутчэй гаворым не пра Xbox як студыю, як там выдаўца ці як гульнявое аддзяленне там Windows, ну, у сэнсе Microsoft, больш хутчэй пра кансоль мы гаворым, таму што той же самы там Game Pass, нейкі воблачны там геймінг, не ведаю, усе гэтыя сервісы, это ў прынцыпе квітне, працуе, не скажу наколькі яно там прыносіць ці не прыносіць там вялікія прыбыткі, але ж ўсё ж таки там праца ў гэтай галіне вядзецца. Што, напрыклад, калі гаварыць пра апошнія выставы гульнявыя, ўсё ж таки, што б мы там не гаварылі пра Xbox, а Xbox прывёз і паказаў, што ў прынцыпе ў іх ёсць яшчэ што прад'явіць, але зноў ж Ёсць што таки прадавіць, але праблема ў тым, што ўсё гэта нейкім чынам ўсё неяк пераносіцца і пераносіцца. Мы як гэтае самае, як аслы перад якімі маркоўку павесілі, моркву Мгм. павесілі, і мы такія, ну пачакаем яшчэ. Ну, Колькі там яшчэ на яшчэ 2 крыху. месяцы перанеслі чакалкер. Ну Чакалкер, так, добра. вось. Наконт да, чакалкер перанеслі. Але зноў ж таки гэта ж мы ж разумеем, што справа ну пэўна пераносіў не Xbox, пераносілі это ж распрацоўшчыкі відавочна. А, ну і мы да таго, што проста што хутчэй яны добры Xbox, мне падаецца, добра будзе выглядаць як нейкі сервіс, да, тыпу Мгм. гульнявы. Гэта ў іх добра будзе атрымаць. Як выдавецтва брацца, збіраць нейкія студыі, збіраць тайтлы, я не ведаю, укладваць грошы, можа быць, у распрацоўку, рабіць нейкія эксклюзівы для Game Pass, працаваць над сваім сервісам, набіраць туды цікавыя гульні, нарошчваць базу. А вось з кансолькамі гэта, канешне, там ёсць пытанняў і шмат пытанняў. Наконт тых самых пераносаў, апошнім, ну, я думаю, што вы ўжо, конечно ж, чулі і бачылі, што і сталкера другога перанеслі, і цяпер вось адбыўся яшчэ адзін перанос, тоже гульні, якая, наколькі памятаю, чакалася ў Game Pass, Evolved RPG ад Obsidian. Гэта гульня першы раз, калі з'явілася ў поле зроку, відзіка была намі абсмяяна з усіх бакоў, таму што, ну, выглядала на сапраўды вельмі дзіўна, неяк там разнакаляровае нешта, незразумела там адпавядаючы нулявым ці пачатку дзесятых гадоў па ўсяму. Вось зараз яна больш-менш нешта выглядае палепей. Чакалася, што гульня гэта зноў-такі паўтаруся да Obsidian ўсё ж вядомая па тым ж самым Fallout New Vegas, і на іх яшчэ ускладваюцца нейкія надзеі за Мне, дарэчы, яшчэ я ў тым сэнсе зразумела, што колькі гадоў прайшло і ну гэта так. ўсё можа быць, ну, такое, да, добра вы рабілі там 15 гадоў таму, а зараз, канешне, Ну, ці ну, застаўся хто жывы з тых, хто што там рабіў гэтыя ну, 15 гадоў таму. Таму што гэта як з BioWare, якія там зараз робяць, што так. Dragon Age 3, 4, І які там там. дагэтуль ёсць людзі, якія ну ты кажаш, вось там людзі, там ёсць людзі, якія дагэтуль там сядзяць і якія прыкладвалі руку да таго, што у што пераўтварылася іх серыя. Прычым Мгм. гэта адны і тыя ж людзі, якія рабілі першую цудоўную, якія давялі серыю, ну, на мой погляд, давялі да таго стану, які, ну, да чаго дайшла Dragon Age у трэцяй частцы ў інквізіцыі. Это былі адны і тыя ж людзі. То бок добра пачалі, а з чым скончылі, ну, мы і так усе ведаем. Дык вось, Evolved, чакалася, што гульня павінна была выйсці, гэта было не абазначана, ніякай даты канкрэтна не было, але чакалася, што размова ішла пра лістапад, так, лістапад гэтага года, але пасля таго, неўзабаве пасля таго, як Stalker 2 перасунуліся на 20 лістапада, пэўна, босы, можа быць, дарэчы, босы Xbox, я не памятаю, якія канкрэтна, таму што ўсё ж такі размова ідзе і пра геймпас, і пра Мгм. канкурэнцыю ўнутры геймпас, што і Stalker 2 таксама, што ён выходзіць у геймпас, каб не было нейкай перагружанасці ў адным месяцы, а потым пусты будзе нейкі другі іншы перыяд, яны вырашылі, што Evolved не, пэўна, такая гульня, якая нясе ў сабе такія перспектывы, як Stalker 2, вырашылі, што, Мгм. пэўна, лепш пасунуць Evolved падалей, і Evolved выйдзе ў нас ужо 18, ну, не ўжо, а 18 лютага наступнага года.
То бок што Ну, амаль што гэта і добра. Надта такі загружаныя бліжэйшыя некалькі месяцаў будуць. Ёсць шанец, што гульня проста не прападзе, не знікне пад гэтай навалай больш гучных рэлізаў. Тут нам заўважаюць, што Outer Worlds яшчэ быў якасны. так. Outer Worlds так яна атрымала добрую прэсу, добрыя водгукі гульцоў, наколькі я памятаю. Але я просто я ў яе гуляў, але не змог там больш прыкладна за 7 гадзін пагуляць, таму што яна мне вельмі моцна нагадвала Fallout, асабліва ў мяне пасля чацвёркі Fallout 4 яшчэ былі гэтыя флэшбэкі в'етнамскія, таму я неяк асабліва не змог у яе надоўга засесці і Outer Worlds это там, дзе гэта нейкая планетка з нейкімі дзіўнымі чэбзікамі? не, адзінокая маленькая планетка, з якой трэба уцячы, уляцець. Так, так. Не, гэта іншае, гэта Outer Wilds. Яна, Я здаецца, сяджу і думаю, якія там вайбы ў Fallout, думаю. Так. І нешта ў мяне ў галаве не складваюцца паролі гэтыя. Вось Outer Wilds, дарэчы, яна супер гульня, гэта тут я Ага. не паспрачаюся, але вось яна мне падалася цікавей, чым прынамсі Outer Worlds ад Obsidian. Але добра, будзем глядзець, што там будзе за вовет. Я пакуль Водгукі што пра гульню я чуў выключна, не выключна, а ў асноўным станоўчыя пра Outer Worlds. Так што, в прынцыпе, можа ўсё ж такі Obsidian нешта і можа. Вось, хаця будзем чакаць, будзем глядзець, паглядзім, што гэта вовет. І сапраўды добра, што ў лютым, калі там зусім нічога не будзе, можна бы са спакойнай душой сесці, паглядзець гэтыя вовет, не ацягваючыся на нейкія іншыя вядомыя вялікія праекты. Вось, у нас яшчэ да гэтага, што вовет перанеслі, зразумела, адбылася зусім нядаўна такая прэзентацыя невялічкая ад THQ Nordic. Гэта, дарэчы, кантора, якая ходзіць пад Embracer'ам, але ўсё ж такі выдавец, які займае у якога вялікі спіс тайтлаў. І яны паказалі адно самага чаканага, пэўна, не ўсімі зразумела, але алды ж, я не думаю, дарэчы, алды будуць гуляць, але ж усё роўна. Старыкі памятаюць першую готыку, колькі я ведаю шмат людзей, якія нават не тое, каб супер шмат гулялі ў камп'ютэрнай гульні, але готыка ў іх нейкі такі добры ўспамін пра нейкія шмат часоў, шмат гадзін праведзеных у гэтым дзіўным свеце. У мяне ў самого, дарэчы, з готыкай не тое, каб супер добрыя нейкія адносіны. Я не ведаю, ці я прыйшоў у яе ўжо пасля, пэўна, іншых РПГ, іншых з іншай геймплеем і там сюжэтамі, і неяк у мяне не атрымалася сяброўства доўгае з гэтай гульнёй. Я потым гуляў ад распрацоўшчыка Piranha, рабіла я Piranha Bytes, якая, дарэчы, нядаўна, наколькі я зразумеў, гэта афіцыйна, падаецца, не было пацверджана, але яна ўжо ўсё не існуе. Першы распрацоўшчык, першы готык, потым яны зрабілі Ryzen. Вось Ryzen я памятаю, Ryzen я прайшоў, я прайшоў, яна неблагая, але яна, вось нейкая такая, мне падаецца, як і готык, яна нейкая такая цягучая, такая павольная, нейкая, я бы нават сказаў, павольна душная, але ж, неяк жа я прайшоў цэлую гульню. І пры гэтым я не магу сказаць, што яна не цікавая. Яна просто такая нейкая павольнае апавяданне, павольныя бойкі, неяк ты нешта ходзіш, теляпаешся, і падаецца, нешта теляпаешся, і з гэтага неяк глядзіш, ужо і да фіналу дацеляпаўся. Неяк так у мяне атрымлівалася і з готыкай. І вось зараз робіцца рэмейк. Рэмейк робіцца першай часткі не Piranha Bytes, рэмейк робяць іншы распрацоўшчык. І паказалі 4 хвіліны геймплея, паказалі асяроддзе, паказалі стары лагер, новы лагер, паказалі месца спячага. Светлы лагер, цёмны лагер. Светлы, нефільтраваны. Так што можна паглядзець, можна зайсці ў Telegram, паглядзець там па спасылачцы, цалкам відэа для аматараў, канешне. Але тут, ведаеш, што такая цікавая тэма, што тыя, хто гуляў 25 гадоў таму, готыку на ім падабалася, не ўсе, ў прынцыпе, зараз хоць у прынцыпе ў гульні гуляюць. Не ўсе жывыя, так. Не ўсе жывыя, і наколькі яны змогуць сапраўды так добра прадацца
ведаеш, толькі седзячы на старых геймерах, я не ведаю, наколькі ў іх это атрымаецца. Ці атрымаецца ў іх заахвоціць новых геймераў. Таксама пытанне, тому што там такая своеасаблівая баявая сістэма, таксама не самая простая. Хаця той самы Kingdom Come Deliverance, падаецца, людзей не моцна напужаў таксама сваёй не самай простай баявой сістэмай. Хаця, конечно же, мільённых продажаў не атрымаў. Таксама на... Ну, я просто зачапіцца пра Kingdom Come, я штосьці заўважыў, што ўсе чымсьці гуляюць у Kingdom Come. Не ведаю, адкуль гэта мода пашла, але ну, менавіта што тычыцца беларускіх стрымераў. Здаецца, мінімум 3 чалавек бачу, якія ці то запускалі яго, ці то праходзілі на стрымах. Ось, даволі цікава. Ну, там, пэўна, нешта... Ладно, можа, таму, што там машынны пераклад быў, дарэчы, пэўна. Дарэчы, беларускі пераклад з'яўляўся, але яны і дагэтуль некай усплывала. Ці гэта гульня проста намалявалася, як толькі з'явіліся весткі пра другую частку, і неяк так усе ўзбудзіліся, нешта там паўспаміналі, як праходзілі. Ну, наколькі я ведаю, она, в прынцыпе, неблагая, хаця пры гэтым азначае, што сваіх там недахопах, ну, хапае всякого у гульні, і што яна не самая таксама такая варушняковая, да? Што там трэба правесці час, трэба пабоўтацца па ёй. Таксама на прэзентацыі, акрамя готыкі рэмейка, яшчэ паказалі, тут я не дадаваў трэйлер, там яшчэ паказалі нейкія гоначкі, паказалі геймплей Titan Quest 2, я яго не дадаваў, але ж так, калі пару слоў, што я не ведаю, мне падаецца, што гады паў, ці я, можа быць, чакаў гульню больш, а зараз у мяне нейкі такі інсайт прыйшоў з гэтымі ўсімі RPG, што, падаецца, я ў іх ужо перагуляў. Ну, я гляджу на Titan Quest 2, я успоминаю, что была неблагая першая частка, при этом, что я бы не сказал, что она была супер некая. Потому что во ўсіх паўспамінах ты так нешта читаешь, там кажуць The best RPG of over time. Я... Так, почекайте. Ну, мы про одну гульню говорим, но я памятаю, что она была неблагая. Это были у тыя часы, калі просто выходзіць новые RPG, такие усе, вау! Ну, гэта не благая, у нас уже, ну, новая гульня просто, уже добрая. Усе так пишут, что она там здесь не супер-пупер, я памятаю, что, ну, она просто неблагая была. Ну, ходилка-бродилка, не супер нудная. Вось, ну і вось другая частка. І я гляджу на гэты сеттинг старажытнай Грэцыі, багі, ну, нешта крышачка ўжо не цягне. Пра багоў старажытнай Грэцыі мне падаецца лепш з большым з задавальненнем бы пагуляў які Hades 2, ведаеш, але зноў-такі яны са сваім раннім доступам, яны дасталі сваімі эти гульні з раннім доступам, я ўжо не магу, мяне ўжо аж падкідвае ад гэтага. Дарэчы, пра ранні доступ. Зноў-такі я не дадаваў. Stormgate, ну это цирк на дроце, это просто, ну это просто... Дарэчы, можаш мне патлумачыць, я нешта не у іх... А хто ты думаешь? Магчымае. Думаешь, хто-небудзь зразумеў гэты фінт вушамі, якія зладзілі Stormgate? Stormgate гэта тыпу РТС новага пакалення, такога ніколі не было. Значит, рабілі распрацоўшчыкі, якія калісьці прыкладвалі руку да Warcraft, да StarCraft. Ось яны такія, ну мы нічога акрамя крафтов РТС-ак рабіць не умеем, таму мы будзем рабіць новую РТС. Ок, рабіце. Ось яны вырашылі зрабіць новую РТС, якая, зразумела, атрымалася вельмі падобна на ўсё тое, што яны калісьці рабілі, тому што я даўно ўжо заўважыў, што ну, ёсць вельмі шмат таленавітых распрацоўшчыкаў і шмат, у прынцыпе, каго, хто можа зрабіць нешта вельмі добра, але ён можа рабіць вельмі нешта добрае вось толькі ў адным нейкім кірунку, і вось ці ён зваліцца ў самы паўтор і будзе паўтарацца, як бы ён не хацеў. Часта бывае складана, цяжка выбрацца з таго, ну, з таго, куды ты сам сябе, собственно, і упхнуў. І вось яны зрабілі гэтую гульню, якая, ну, сапраўды вельмі падобна на нейкую сумесь такая StarCraft і Warcraft. Тыпу, StarCraft за хуткасць, за нейкую вось гэту рашы, за нейкую такую
кіберспартыўнасці што да ну некую такую у баёўцы а ад варкрафта вось гэта ўся некая мульцяшнасць нейкія там анёлы нейкія монстрыкі гэта все яны разам змяшалі сказалі што гэта будзе супер новая пупер нейкая РТС для кірунку кіберспартыў для кіберспартыўную спаборніцтву першую чаргу вось яны так хочуць вось будзеце у нас тут гуляць усе будзеце баўдзець яна будзе кайфовая будуць чэмпіянаты ладзяцца там героі і самы прыкол был у тым што яны яе зрабілі да нейкага выгляду сказалі мы выкульваем яе ў ранні доступ у раннім доступе яна прадаецца там ледзь ну нейкі за нейкі зараз яна прадаецца за 13 там умоўна долараў у Беларусі шалёныя грошы не пускай карацей ну там ну 130 а усе такія халера я пра лічбы у мяне іншы раз у галаве каша я магу нешта наблытаць карацей сам факт што яны павінна быць яны просто ажно ну прадаюць гульню якая праз 2 тыдні зробіцца бясплатнай ну па іх жа словах то есть она 2 тыдні она будзе прадавацца за грошы а потым яна зробіцца бясплатнай это па-першае по-другое унутры там будуць тыпу што адзін перс ты можаш палепшыць падаецца да ну на ўсе ўзроўні а другога ты можаш палепшыць там толькі до 5 ўзроўня а далейка палепшыць трэба заплаціць $10 і уся ось гэта фінансавая сістэма я разумею што ранні доступ гэта просто магчымасць па-першае выпусціць не гатовы прадукт у рэліз тыпу ну вось ранні доступ ну мы ж написано тут early access гэта што значит будуць касякі якія до нас пытанні ніякіх касякоў по-другое разу ты можаш касануць грошай унутры упуліць продажы яшчэ каб касануць грошай і гульню ў прынцыпе можа не дарабляць а навошта я дарабляць калі яна будзе в прынцыпе працаваць а калі яна не будзе працаваць ну яны звярнуць гульню ўсё навошта дарабляць я калі ну кажется что ну правалілася і мяне так гэта ўсё раздражняе мне раздражняе што early access'ам карыстаюцца як інструментам для заробку інструментам для того каб прыхаваць свае касякі каб хутчэй атрымаць нейкі вынік і вось ад гэтага ўсяго разумееш я там пісаў у тэлеграме што вось раней як было вось просто ланцужок чалавек там распрацоўшчыкі робяць выпускаюць гульню ў рэліз людзі гуляюць людзям падабаецца яны купляюць болей там нейкім чынам працуе рэклама і вы зарабляеце все то бок вы атрымалі нейкі вынік за сваю працу цяпер ты можаш просто рабіць недзе пасярэдзіне такі хацелось бы грошай давай укидываешь ранні доступ ужо як бы выдаў нейкі паўрэзультат ужо атрымаў грошы а далей у прынцыпе можна уже не спяшацца можна не дарабляць таму што зараз у раннім доступе з тым столькі гульняў я ну а хто-небудзь будзе ў прынцыпе сачыць ці выйдуць яны ў рэліз усе ну які адсотак гэтай гульні ў прынцыпе дойдзе да рэліза потому что нішто не перашкаджае табе выпусціць у ранні доступ сказаць вось вам вядро абяцаннік цацанак абяцанак як там усё будзе ў гэтай гульні вы даеце нам грошы потым глядзім ну продажы нейкія гаўно все а якія з іх пытанні ўсё ну тыпу вы на свой страх і рызык у вас папярэдзілі перад тым як вы набывалі гульню з тым вас папярэдзілі о том што вы набываеце не гатовы на паўгатовы прадукт і гэта ваша адказнасць усё яны потым перастаюць рабіць і з іх ніякіх да іх ніякіх пытанняў ты разумееш ну это такія тыпу можна на паўдарогі просто укінуць у рынок паглядзець як людзі адрэагуюць і калі хрэнова адрэагуюць ну так гэта чого рабіць далей калі уже не атрымалася ну гэта ж нейкае гаўно ну гучыць так сапраўды гучыць як гаўно і выглядае як гаўно а калі нешта і на смак як гаўно ну а калі яно на смак і выглядае гаўно то гэта ну ты разумееш што гэта не ну пры гэтым я ж ну тыпу раней як было што калі нешта выходзіць у ранні доступ то у гэтага была нейкая відавочная прычына калі распрацоўшчык сапраўды піша што это ранні доступ гады там 3-4 таму ты разумееш там нешта адбылося то ці то ў кампаніі праблемы сапраўды з фінансамі ці гэта нейкі адзін распрацоўшчык кому вельмі цяжка калі ён хоча вельмі дарабіць ну то бок ёсць нейкая нагода праз якую чалавек вырашыўся пайсці ў ранні доступ нібыта ледзь не краундфандинг да тыпу вось мяне не хапае грошай давайте ну тыпу дайце грошыкаў я вось вам тое зраблю гэта зараблю і гэта зараблю
А зараз гэта просто інструмент, гэта просто націснуць кнопку, выпусціць свой паўсыры прадукт у ранні доступ, а гэтыя аглаеды хай там уже самі разбяруцца, нармальная гульня ці ненармальная. А мяне гэта раздражняе, як чалавек, вось выйшла Hades 2, я хочу пагуляць у Hades 2, але я не магу гуляць, потому што гэта нейкае гаўно ў раннім доступе, я не ведаю, калі яно выйдзе, а ўсе ўжо пагулялі, разумееш, я ўжо як лох атрымліваецца. Таксама сказаў гаўно. Ну я разумею, Hades 2 тут ты для прыкладу ўзяў. Ну я для просто я да таго, я з табой згодзін у сэнсе тым, што мне хочацца гуляць ужо ў гатовую гульню, а не тое, што усе ўжо пагулялі, там прайшло 5 гадоў і выйшла гульня ў рэліз і ты адзін як гуляеш. Все гуляюць ўжо ў сучаснай гульні, адзін ты гуляеш у стары рэліз, які ўжо 50 аглядаў нарабілі на іх, ужо 300 разоў смакталі, ўжо 50 мільярдаў патчаў было, а ты адзін такі самы. Усе ўжо гуляюць у Stalker 5, а ты толькі ў другога пачаў, які выйшаў самы рэліз. Слухай, я цябе зразумеў. Слухай, а ты гуляў у свой час у Flatout? Так. Гэта пра Flatout, пра машынкі дзебіць, машынкі. Так. А гэта самае, а ў Wreckfest гуляў ці не? Не. Карацей, добра, не буду цябе мучыць. Просто тое, што ты сказаў, што там гэта нейкія гоначкі выходзяць, як там... нейкія гоначкі яны там показалі. Так это Wreckfest 2, это добрыя гоначкі яны показалі, таму што першая частка гэта якраз таки была ідэйны нашчадак флатаутаў, першых флатаутаў, і зараз гэта, зразумела ж, анансавалі другую частку. Тут, наколькі я поняў, ніякай пакуль што канкрэтнай даты выхаду гэтага ўсяго няма, але ёсць надзея, што улічваюць, што там першы Wreckfest выходзіў у 18 годзе, зараз у нас які 16, ой, 26, не, пачакай, 24, курва, колькі мне гадоў. Так. Ну так. Не мажу прадскаць, гоначкі. Вось, 24. Што? Сказаў бы, што это Wreckfest. Карацей, я не ведаю пра нейкія Wreckfesты вашыя. Карацей, гэта такая адна з незвычайных гоначак, якая, магчыма, не карыстаецца такой пільнай увагай, як які-небудзь Forza Horizon ці там Forza Motorsport, штось такое. Але вось гэта тое, што дорыць пачуцці менавіта таго захаплення, калі ты гуляў у гоначкі ў 2004, 2006, 2005, 2007 годах, і калі у цябе там пашкоджанні амаль што як сапраўднае, калі ты ўрэзаўся ў эту тачку. Карацей, Wreckfest гэта прыемныя эмоцыі ад гэтых гойсалак. І гэтыя гойсалкі сапраўды вясёлыя і цікавыя. Таму спадзяюся, што яна выйдзе бліжэйшым часам, каб яе можна было згуляць. Ты ж разумееш, што у кожнага ёсць свае прыхільнасці, нейкі кірунак, які яму цікавы, у чым ён будзе, што ён больш-менш это самае разумее. Я ж кажу, гоначкі, Flatout, Need for Speed Underground, My Heart, там вот это ўсё. Peace, рыб і это самае. Все про гоначкі. Конечно, я Flatout любіў. Калі я не памыляюся, это там, дзе можна было там, дзе ў круг можна было стаць, гэта адзін з відаў, 8 машыны ўсе ляцелі ў цэнтр і біліся. Кайфы. Вось гэта такое я люблю, да. Калі там так жа можна будзе рабіць, тады, у прынцыпе, можна і будзе, і калі яна будзе ў Game Pass. Тады можна будзе паглядзець, так, набываць. Так, яшчэ там яшчэ што паказалі, мы яшчэ пяройдзем да самага галоўнага, што там паказалі, але перад гэтым яшчэ паказалі, я яго абазначу для сябе як нейкі новы Little Nightmares. Я думаю, шмат хто з вас чуў пра такое, дарэчы, прасілі пра хорары, вось вам пра хорары. Было Little Nightmares гульню, я думаю, ведаюць шмат геймераў, першую, другую частку, зараз робіцца трэцяя частка. І вось распрацоўшчык першай
распрацоўшчык налапапам напалову з другой, таму што уже другую гэты распрацоўшчык рабіў разам з супермейсів, падаецца, а трэцю ўжо робіць супермейсів. То бок перайшлі правы ад распрацоўшчыка да іншага распрацоўшчыка зараз. Ну вось так атрымаў, ну так у жыцці бывае. І вось гэты самы распрацоўшчык, які рабіў першую і зрабіў тызер, паказаў тызер нейкага свайго новага праекта, але ўжо пад крылом THQ Nordic, раней яны THQ, хай будзе. І там нічого такого, тызер, нейкая парася з успорутым пузам, яно кажа, яна і блізка, і ўсё, і уходзіць все там, да? Але візуальна яно вельмі падобна на Little Nightmares, атмасферна, па колерах, па колерах карэкцыі, нават парася, і тое яно і выглядае як умоўна там гэтыя парсюкі паказвалі, былі ў першай і другой там это Little Nightmares, калі паказвалі таксама жыхароў. Ну, і хто гуляў, той, я думаю, памятае тых прыгожых персонажаў, сярод якіх бегалі нашы героі. Продкі. Ну, это самае, 20 жніўня будзе на Gamescom Opening Night Live, дзе пакажуць больш геймплея, гэта, ну, як увесь. Давайте, чатик, давайте ўсе разам попросім Віталя паўдзельнічаць у паказе Gamescom 2020. Ну, у трансляцыі Gamescom 2024, потому что мне тут до Кёльна ближэй. Не, ну ты мог бы и заехать где там, постоять с вализкой, где там под Кёльном. Я про трансляцию, что после Summer Game Fest, калі нам показали вялікае нехалеры, мы пляваліся доўга, мы што мы ночы нешта яшчэ глядзелі, паказвалі, па выніках нічога, некае адно гаўно. І тады мы сказалі, што мы больш нічого не будзем паказваць. Мы больш не верым ва ўсе гэтыя трансляцыі, але ж нібыта на Gamescom на гэтым 24, ну там чакаюцца шмат гульняў і будзе вялікая там. Ну так, прыйдзецца, мне падаецца. Прытым там пэўна могуць штосьці сказаць новае па Kingdom Come Deliverance другой частцы. Вось, і гэта пэўна мяне ўсё ж такі захвоціць наведаць гэтае мерапрыемства, таму так мы пэўна будзем яго ўсё-такі ў прамым эфіры. Наколькі я зразумеў, яно ў вячэрні час. Ну так, бок не трэба да трох нармалёвы час. Так, па-чалавечы. Вось, так што мы гэта паглядзім. Ну, там яшчэ вось паказваю Darksiders, які я так ні ў адзін не пагуляў, хаця ўвесь час я чую пра гэта Darksiders, але так у яго. Я пачынаў, але нешта неяк мне не зайшло. Ну, слэшер жа, наколькі я памятаю, гэта такі, да? Ну, вось я таксама нешта глядзеў, яшчэ часы, калі я хадзіў на рынок за пірацкімі дыскамі на тых самых по 5000, падаецца, так яны там, ну, тыпу, на замену там вось гэта ўсё. Там ужо тады гэты Darksiders я ўсё глядзеў, і ўсё неяк яго тады, ну, тады я ўжо яго не браў. Вось. Самае, канешне ж, галоўнае, што за гэтым спісам шэрагам можна было не заўважыць, гэта гульня ад беларускага распрацоўшчыка, про якую мы сёння напісалі у тэлеграме. Вось, беларускі распрацоўшчык Віпі, ён у нас больш вядомы, ну не больш, а ў прынцыпе вядомы за This is Police, две часткі, і за Hollywood Animal робяць, да, дэмку якога я гуляў, які мне спадабаўся, але пакуль што ў якога няма даты рэлізу. Так, гульня ўсё яшчэ распрацоўваецца, прычым я там адзначыў такі таксама цікавы момант, што сама Віпі, яна вось гэту гульню яна будзе рабіць пад выдавецтвам THQ, гэта Games, а вось Hollywood Animal робіць Віпі, але як бы іх выдае сама ж выдае, а распрацоўвае не яна, а тыпу іх нейкае там распрацоўнае аддзяленне. Гэта пэўна зроблена праз гэтыя зноў-такі правы, што пэўна калі б яны рабілі ад імя Віпі, то ім бы тады трэба было пэўна, ну не ведаю, там можа
такая дамова з гэтым цяжкі, што ўсе праекты, якія яны робяць, яны павінны рабіць там под іх крылом. Карацей, яны там унутры сябе там умоўна 5 чалавек падзялілі на 2 будуць робіць адно, 3 робяць другое. Хаця я правда не ведаю, колькі іх там чалавек працуе, але ж усё роўна. Значит, перад намі вось такі платформер, да, 2D платформер пра некага дзеда, які бегае з такім парасонам. Гэта мы бярэм. Все, што з дзядамі, гэта пра нас. Дзед, значит, ён выправляецца на нейкі там архіпелаг для таго, каб знайсці нейкае там боства і забіць яго. Гэта боства ніхто ніколі не бачыў. Вось такі прыгожы платформер. Шмат хто заўважыў, і вы калі зараз прыгледзіце, убачыце падабенства візуальнае з тым ж самым Cuphead, такая малёўка, я не ведаю, як это нават стыль называецца, мультфільмаў Disney тых часоў, да, там 50-х, 60-х, там 40-х. Вось у такой стылістыцы пішуць, што анімацыя там пакадравая, што гэта вельмі марудная праца, якую правялі і праводзяць дагэтуль распрацоўшчыкі. Гэта вельмі захапіла шмат якіх гледачоў, карыстальнікаў YouTube, якія праглядалі. Яно сапраўды выглядае вельмі не супер-пупер, але не хочется сказаць, што вау, глядзіце, божа, такога ніколі не было. Не, яно выглядае вельмі добра, і стылістычна сапраўды мне падабаецца вось гэтыя монстрыкі, вось гэтыя ўсе дым, вось гэтыя ўсе эфекты, якія яны малююць, яны сапраўды як у тым ж Cuphead. Ты бачыў Cuphead? Так, конечно. Вось гэта малёчка, для мяне такая старадыснеўская, это амерыканскіх мультфільмаў, яна мне падабаецца, яна вельмі стыльная такая. Вось нашы беларусы робяць эту гульню, она называецца, дарэчы, The Eternal Life of Goldman. Вось, і мы выходзім за гэтага дзядзьку. Яны кажуць, што яна не будзе не супер складаная, тыпу, што не будзе ні Dark Souls нейкі, не Hollow Knight, імаверна, але просто не будзе просто як падарожжа, што прыйдзецца недзе там і пакутаваць, і пабіцца, і прыкласці нейкія высілкі для таго, каб прайсці далей. Распрацоўваецца для асноўных платформ. Калі дата рэліза невядома, старонка з тым у Беларусі даступна. І што галоўнае, я нават калі адкрываў сабе эту самы Steam, старонку іх, там дзе спіс моваў, я нават крыху хваляваўся. Не ведаю, я так думаю, а там гляжу, а там беларуская лакалізацыя тэкстаў. Я такі, yes! Не падвялі хлопцы, і будзе беларуская лакалізацыя тэкстаў без агучкі. Як бы дзякуй за тое, што дзякуй на гэтым. Так што я думаю, што будзе добрай справай, і выглядае вельмі няблага. Так, яна вельмі моцная, я хочу сказаць, выглядае так. І анімацыі, калі так прыгледзіцца, яны прыемныя. Так, то бок гэта не нейкі другасны праект, які мы падтрымліваем просто праз тое, што гэта беларускае, ці ад беларускіх распрацоўшчыкаў, ці нешта такое. А гэта сапраўды тое, за што варта зайсці ў Steam, я думаю, націснуць, дадаць сабе ў спіс жаданага. Я думаю, што гэта добрым чынам адаб'ецца і на саміх распрацоўшчыкаў. Вось. Так што я-то сабе ўжо дадаў. Я ўжо прыгледзеў. Такое мы любім, такое мы паважаем і прымаем. В прынцыпе, што, па гульнях болей, канешне же, заходзьце ў Telegram, чытайце, глядзіце. Мы там намагаемся у дзень, 3, 4 навіны нейкія цікавыя туды посціць, каб было што пачытаць, што. Таксама у TikTok, гэта, як кажуць, не абавязковая функцыя, гэта апцыянальная. Усё ж такі, ўсё, што выходзіць у TikTok, у большай ступені будзе выходзіць на відзіку у гульнявых навінах. Так што, калі вы не вялікі аматар TikTok, вы не хочаце трапіць у гэту кітайскую пастку, нічого страшного, мы вас туды ніяк зацягваць не будзем, і вы не пацерпіце ад таго, што не зробіце сабе там аккаунт. Так што можаце спакойна сядзець і глядзець нас у Ютубе, і тут таксама ўсё гэта будзе. Так што па гульнях, я думаю, што ўсё, што больш цікава, заходзьце ў Telegram, там усё будзе.
Так, Так. ёсць што пра выпі сказаць Не, яшчэ? пра выпі нічога не магу сказаць. Вельмі якасная праца. Хутчэй хочацца гэта паглядзець, пагуляць. Давай перайдзем далей. Ты, кажуць, паглядзеў Severance, Я не паглядзеў, я пачаў глядзець, і ў мяне, кажа, узніклі пытанні. Боже мой, это дзед. Не, Давай. насамрэч, не, пытанні не такія, тыпу, што не, мне спадабалася. То бок я паглядзеў некалькі Мгм. серый, я такі, ну, прикольно. Тыпу, няма такого, што, тыпу, фу, што за дрысня нелагічная, ці не, акцёры гуляюць добра, дэкарацыі кайфовыя, не танныя, да, тыпу, што нават лічуць, што там, у прынцыпе, нічога не адбываецца. Ну, дэкарацыя, ну, ўсё зроблена з густам, зроблена якасна і не адчуваецца, ну, няма вот гэтага налёту таннасці і падробкі, якая часта ўзнікае ў якіх самых адаптацыях ці не самых вядомых серыялах у тым же Netflix. Ось. Што? Ну, ты ж паглядзеў, а я паглядзеў не цалкам. То бок, даволі, ну, мы не будзем тут супер-пупер спойлерыць, але, я кажется, ёсць што абмеркаваць. У мяне, Ну, так. конечно же, пытанне такое, тыпу, да цябе, ці ты бы пагадзіўся на такую рэч? Хто не ведае, там, тыпу, логіка такая, што чалавек падзяляе сваю свядомасць на дзве часткі нібыта. Вось адна свядомасць, ты прыходзіш на працу, ты адключаешься неяк у сябе ў галаве, тумблер переключаецца, уключаецца другая свядомасць, яна адпрацоўвае цэлы дзень, потым заходзіць у ліфт умоўна, ці там выходзіць з працы, тумблер переключаецца і зноў вы як бы бачыце сябе. То бок вы сябе на працы не бачыце, не марнуеце гэтыя 8 гадзін, нервы там, это ўсё, просто жывіце сваё жыццё і пра працу, ў прынцыпе, ты не думаеце. Вось такая вось логіка кіно. Таму, Віталій, калі без спойлераў, таму што, можа, ты паглядзеў серыялы, там нешта такое будзе, што ты скажаш, не, я бы так не хацеў дакладна, а вось Да, слухай, мяне на гэты конт не абмеркаванне, таму што я сябе неяк не ставіў на месца герояў гэтага серыяла, але, ну, калі так задумацца, то пэўна ж не зразумела ж, таму што уся мараль ідзе да таго, што гэта няправільна, гэта супраць натуральнага ходу рэчаў, і ўвогуле там узнікаюць усялякія, ну, маральныя пытаннічкі, ты сам сябе абракаеш на 24/7 без перапынкаў жыццё на працы, ну, халера его ведае. А ты што? Ну, хадзіў бы, ну... Так, я просто гляджу, я такі разумею, ажно ўнутры адчуванне, што гэта, халера, гэта само сябе вось на гэта падвесці, і гэта нібыта спрабаванне рабства сябе аддаць, дзе ты не ведаеш, што з табой робяць, ты не можаш гэта ніякім чынам кантраляваць, таму што там, ну, могуць рабіць з табой што заўгодна, што не нясе ніякіх слядоў, і ты пра гэта, ну, там, відавочна не ўбачыш, да, то бок, можаце там катаваць будуць нейкім чынам, каб не было бачна ні сінякоў, ні гэтага ўсяго, ты ж не ведаеш, ці ж, можа, сапраўды там людзей ты забіваеш на гэтай працы, а ты пра тое не ведаеш нават. То бок, гэта нейкая вельмі дзіўная рэч такая, ну, мараль так, вось, то бок, вельмі складана. І вось гэта адзіны момант, які, вось, я гляджу гэта, і я намагаюся зразумець матывацыю кожнага з герояў, калі вось канкрэтна ўзнікаюць пытанні, чаму гэта ён робіць, там, галоўны герой, да, гэты Марк, ці калі гэта дзяўчына папрасіла там запісаць паведамленне да сябе жа, да, прымусіла кантору запісаць да сябе жа паведамленне, і сама жа сабе напісала, ну, зняла відэаадказ. І я там пытаўся, ну, я нібыта я там не атрымаў, пакуль я не атрымаў ось такога сапраўднага адказа. То бок, усё пакуль гэта ўсе адказы, яны такія, тыпу, ну, як быццам бы не сапраўдныя, ну, не можа чалавек сам пра сябе так хрэнова думаць. Ну, тыпу, сам сябе падпісваць, тыпу, ну, такое. І другой момант, што, ну, з боку дзяржавы гэта было бы цалкам на 300% лагічна кантраляваць гэта. Таму што на працы вы атрымліваеце супрацоўнікаў, якія цалкам не кантрольныя, яны не могуць ні на што пажаліцца, яны поўнасцю беспраўныя і ніякім чынам не могуць перадаць інфармацыю пра, ну, то бок, пра сваю працу, пра
пра ўмовы працы, пра гэта ўсё яны не могуць перадаць вонку і невядома, што яму тут займаецца. То бок, калі ты ходзіш на працу, калі у вас там нешта хреновае адбываецца, ты нясеш як бы ўсё роўна ж адказнасць за сябе, і ты можаш пра гэту інфармацыю неяк вынесці вонку і разабрацца з гэтым, а тут ніяк. Так што ну тут просто пакуль што можа там будзе далей нешта пра гэта, але пакуль што дзіўна, што дзяржава ніякім чынам не ўключылася Ну там же ж гэта робіцца напаў легальна? Ну так. Ну карацей, глядзі далей там. Карацей, все, я зразумеў, пагляджу. Тут толькі трэба адзначыць, што ў студзені 25-го года выйдзе працяг, другі сезон гэтага Severance. І я не ведаю, ну ён такі, здаецца, простенькі. Я не разумею, што там будзе ў другім сезоне такога маштабнага, глобальнага. Але кожная серыя вось гэтага новага сезона яна каштуе 20 мільёнаў баксаў. Гэта не ведаю, што ўзроўня лічыць, што гульні тронаў, таму што мне падаецца там такія ж нейкія сумасшедшыя вар'яцкія лічбы былі. Ці гэтых тэорыя вялікага выбуху, якая пад фінальныя эпізоды, там ужо амаль што не кожны, пэўна, з акцёраў за адзін эпізод атрымоўваў свае гэтыя 10 мільёнаў, я не памыляюся. Вось, у усялякім разе чакаем, будзем глядзець, ці было варта траціць гэтыя 20 мільёнаў на кожны новы выпуск Severance. Ёсць адзіная праблема ўсіх такіх серыялаў, у мяне ад іх вайб Лоста, у якога было шмат загадкавасці і шмат такого, чым жа ўсё закончыцца, што гэта сон сабакі, яны ў гэтым чысцілішчы, што там адбываецца ўвогуле, а потым усё заканчваецца максімальна неяк, ну так, самотна, нецікава. Як гаўно. Ну так. Вось. І праблема ўсё такіх усіх серыялаў, што яны задаюць вельмі такую магутную планку сваім першым сезонам. Чакаеш нечага звышнатуральнага, а потым ну неяк не выцягвае. І вось нешта ёсць такое адчуванне, што ў выпадку Severance можа быць прыкладна такое ж у яго другім сезоне. Вось гэта што тычыцца Severance. Ну гэта да таго, што канешне, ну я параю, то бок я бы 100% параю паглядзець гэты самы серыял, што у ім пэўна нешта ёсць, ён вельмі якасна зроблены. То бок гэта даволі рэдка зараз так. Чаго там у цябе там сабака разышлася? Я не ведаю, што пабегла нешта адно. Можа там ужо хлеў у цябе разбірае хто? Хай бы ўжо разабраў. Дай мне хвіліначку, калі ласка, я пойду спакою. Добра, ідзі супакой. Цікава, як ты гэта будзеш рабіць, конечно. Но пэўна лепш нам гэтага не чуць. Ой, Піліпку разбудзілі, вон Піліпка бядак пайшоў таксама разбірацца. Піліпка, сынок. Халера, не чую, пэўна, мяне. Вось, пакінуў мяне аднаго з усімі гэтымі людзьмі. А што мне казаць? Я, галера, не ведаю. Гэта як у дзяцінстве, калі мама пакідае цябе ў чарзе перад касай. Сама пайшла за нейкай адной рэччу. І ты такі, а як какаць? А чарга рухаецца, і вось яна дарухалася. Так. Дару. Так, яны просто так там брахалі, настрою іх такі вечар, кажуць, а чаму бы не пабрахаць. Я там дадаў яшчэ, што кіно, я, правда, без стрэлю, ёсць кіно, мы паглядзелі жонкай, называецца «Джулс». Я просто ўбачыў такі узнуткі ў тык-току. Не дай бог. Значит, сутнасць пра тое, што дзед жыве недзе ў нейкім амерыканскім гарадку, яго грае акцёр, які востраў праклятых, калі памятаеш, быў такі там. Ой, я просто на імёны, это не маё. Ён там граў галоўнага доктара, такі лысы дзядзька. Вось, ён там, значит, грае дзед, да якога у двор прылятае талерка
падае, адтуль выходзіць нейкі іншапланетянін, і ён пачынае з ім жыць. Ну і ўсё, я такое бачу, о, ну мне такое падабаецца. Ну вайбы такі, тыпу, добрае кіно сямейнае, нешта такое. Я падумаў, можа будзе падобна на, ведаеш, іншапланетяніна, памятаеш старое кіно Спілберга, падаецца, там, Ну, так. 80 некага года. Так, я подумал, что, ну, может быть, нечто такое. Я поглядел, в принципе, можно поглядеть. Оно не злое. Что, занадто гучно собаки? Не-не-не, все добра. Аля! Подурали. Такое простенькое, не супер вайбовое, але, в принципе, можно поглядеть. Чаму не, ён там пролетае, як там 3 этих пенсіянеры, яны, ну, месцамі даволі так пазітыўна і весела назіраць за тым, як яны паміж сабой там размаўляюць, як яны там адносіны паміж імі. Ось, ну, так што калі будзе нейкі настрой, можете паглядзець. Але шмат чаго не чакайце, і там таксама ёсць нейкія, ну, такі не только супер спрэчныя, але дзіўныя моманты. Ну, ўсё ж таки аддаю. Я вспомнил. Я сегодня паўдні ўспамінаў, што я яшчэ такого фантастычнага глядзеў, хацеў распавесці ў відзіку. І жонкі записывать трэба. Вот, так я рыхтаваўся, я жонцы нават патэлефанаваў, кажу, што мы з тобой яшчэ глядзелі. Памятаю, Джулс глядзелі, Северанс гэты глядзелі, што мы яшчэ глядзелі. Мы яшчэ з ёй паглядзелі ціхае месца апошняе. Ціхае месца пра іншапланетян, якія нічога ні халеры не бачаць, але вельмі добра чуюць, яны вельмі агрэсіўныя, там робяць, рэжуць людзей на часткі, на кавалкі. Першае ціхае месца было вельмі кайфовае, памятаю, першае дакладна ўсім раю паглядзець. Другое не памятаю. І вось зараз выйшла ціхае месца. Кіно, не скажу, што яно там супер нейкае вау, але мне вельмі спадабалася, па-першае, як яны падабралі па касту галоўную гераіню, яна вельмі дзіўная, ну, тыпу, нейкая яна такая, ну, яна нібыта адрозніваецца ад звычайных акцёраў, і ты, тыпу, за ёй назіраеш, яна вельмі нейкая такая цікава падабраная, як яны любяць там са хваробамі, там хвароба нейкая ў кіно, у ціхі месцы гэта любіць просто, што каб там усе ці хворыя былі, ці яшчэ нешта, там іх там нейкі свой атмасфера, свой вайб. Вось і там у гэтым кіно ціхае месца, здаецца, называецца «Дзень першы». Там распавядаецца якраз такі пра дзень напада гэтых іншапланетян, а яна, значыцца, была ў хоспісе, у яе рак, яна там памірае, і вось там яны выязджаюць у горад там на нейкую экскурсію, і вось здараецца гэты напад, і вось як яна там жыве, выжывае. Канец не вельмі мне, ну, фінал такі сабе, даволі спрэчны і не самы моцны атрымаўся, але як само кіно мне нормально зайшло. То бок можна паглядзець, месцамі гэты монстры, яны, ну, я люблю, калі там іншапланетяне такія рэзкія, рубяць, валяць, там такі экшончык ідзе, а не вось гэтыя хадзячыя, дзе зомбі да цябе 10 гадзін ідзе з таго боку вуліцы на гэта, і ўсе такі «No, ён да нас дойдзе і заб'е», і яны ще 10 хвілін стаяць размаўляюць, пакуль яны, ну, карацей, гэта вся хрень. Я таму, дарэчы, вельмі люблю, это «Вайна светаў Z», што там вельмі зомбі хуткія, там дзе это ж Брэдам Пітам, там, так? Вельмі мне падабаецца гэты фільм, тому што там зомбі ўсё носяцца, там штрысекі, там усё усіх павыносілі. Вось, можна паглядзець, вельмі, ну, такія дзіўныя героі атрымаліся, яны вельмі нестандартныя, незвычайныя, яны паводзяць сябе, ну, мне спадабалася аператарская праца, ну, неяк усё насычанае, кіно атрымалася насычанае рэчамі, дэкарацыямі, добрай акцёрскай ігрой, але нібыта не насычана самім сцэнарыем, не насычана, того, ты больш глядзіш на гісторыю гэтай дзяўчыны, як яна перажывае гэта ўсё, знаходзячыся ў сваіх хваробе, ну, знаходзячыся унутры сваёй праблемы, унутры вялікай праблемы, ну, сусветнай. І заўважаеш за сабой, ну, там же ж, тыпу, увесь час усе намагаюцца паводзіць сябе ціха, таму што гэтыя монстры добра чуюць, таму мы там на сярэдзіне фільму ўжо не заўважаеш, што з жонкай пачынаеш шэптам гаварыць, ну, таму што неяк так
прасякаешься гэтым усім. Так что, в прынцыпе, можете паспрабаваць, ну, асабліва, калі вам там першая зайшла, другую чымся ўвогуле не памятаю, што там было. Але вось гэтыя персонажы, вось гэтыя два, яны, ну, такія нейкія нестандартныя, яны, падаецца, ну, звычайныя, але яны, ну, нетыпічныя для кіно. І ты глядзіш, і неяк нават прыемна ад гэтага. Лепшыя кітцы на свеце, рыбакі. Ну. Сычныя. Зразумела. Ну, слухай, на гэтым, я так разумею, у нас ужо ўсё. Засталося адказаць на пару каментароў. Так. А што там пішуць нашы паважаныя каментатары у тым самым зараз пад гэтым? Пішуць... Пад трансляцыяй. Все добра пішуць. Все добра. Там я бачыў, перажываюць, што Піліпка. У Піліпкі ўсё добра, ён там можа паляжаць, ён тут можа паляжаць. Ён можа, калі яго вы не бачыце ні на ложку, ні на канапе, то хутчэй за ўсё ён там ззаду за печкай там на дыване ляжыць. Так што ў яго ўсё добра, это не перажывайце. Ой, чаго толькі жанчына не зробіць, каб выратаваць свайго каточка. Так, гэта калі, пэўна, Арыяна глядзела гэта кіно, таму што так там. Яна там намагаецца выратаваць увесь час свайго ката, і моя жонка некалькі там разоў. Я не буду глядзець, яны заб'юць зараз жывёліну, я не буду глядзець. А ты сядзіш, ну ўсё, забілі, не забілі, адвярнулася. Вось, давай што, па каментарыях? Так, я не хацеў кранацца гэтай тэмы, па праўдзе кажучы, з AC Shadows, Assassin's Creed Shadows і Ubisoft, і вось гэта гістарычная ўся адпаведнасць. Я не хацеў доўга мазаічыцца, просто хацеў там кажы, пытанне, што абмеркаваць паміж, што адбываецца паміж Ubisoft, там японскай гэтай усей фігнёй, што там адпавядае, не адпавядае, быў там гэты цёмнаскуры самурай, ці не быў, ці быў ён самураем, ці яшчэ што. Гэта ўсё, карацей, добра. Я просто хочу звярнуць увагу да такого пытання, што ці трэба, ў прынцыпе, у мастацкім творы займацца праблематыкай гістарычнасці. За што выбачаецца Ubisoft перад гэтымі, я не зразумеў. Ну, тыпу, чаму яны у гульні, якая насычана мастацкімі выдумкамі, у прынцыпе, ад першай яшчэ сваёй гульні, ад пачатку заснавання серыі і скончваючы гэтай, чаму яны павінны, ў прынцыпе, зацыклівацца на гістарычнасці, я не разумею. Нехта пісаў ці то пад навінамі гульнявымі ў каментарыях, што трэба пазначаць перад пачаткам гульні, што гульня заснавана ці там на выдумцы, ці часткова на гістарыі. Я думаю, ніхто нічога не павінен нікому пісаць. Гэта не іх праблема, што... Наадварот трэба пісаць. Слухай, ну, калі пускаюць кінцо, якое заснавана на чымсьці, про яго там пішуць, што вось яно заснавана на гэтым самым. Калі у вас нейкая выдумка... Ну, як я зразумеў, з таго, што я краем вуха чуў, мяне проста ўся вось гэта напаўрасійская барацьба за нейкую справядлівасць гістарычную. Халера, гэта Assassin's Creed, у якім ад гістарычнай дакладнасці ніколі нічога не было. Там просто узгадваліся нейкія гістарычныя асобы і выдуманыя таксама згадваліся. І у іх некая была там сувязь у розных серыях. Па-разнаму это ўсё прагледжвалася. Наколькі я там высветлілася, што вось гэта кніжка, на аснове якой зроблена артыкул у Вікіпедыі пра цемнаскурага самурая, гэтую кніжку прыдумаў па сутнасці гэты аўтар гэтай кніжкі, што ён там нейкі крыху паехаўшы. Ён зрабіў артыкул у Вікіпедыі яшчэ пра гэта ўсё, спасылаецца на сваю кніжку пра гэтыя яскі, і там, здаецца, яшчэ нейкія фейкавыя былі спасылкі на гэтыя словары. Ці не? Нешта такое, слоўнікі, ну. Ну, карацей, высветлілася з таго апошняга, што я бачыў, што ніякага цемнаскурага самурая насамрэч не існавала. Гэта так? Ну ўсё, бярэш, мяняеш ту самую мадэльку. Гэта перарабіць, 2 хвіліны. Дайце мне, я перамалюю у цвет, у колер гэтай самай, у колер самага бялюткага цысгендернага рэспубліканца у США, каб не было такіх праблемаў.
сцягу. Ну быў бы цемнаскуры, ну пагулялі б уже цемнаскурым, што вам Да хай цяпер? будзе цемнаскуры, да я кажуся. Ну это тут вся... Не, тут больш пытанне пра саму гістарычнасць. То бок нават калі адсунуцца просто ад Ubisoft, ад цемнаскурага самурая, пра сам факт гістарычнасці, пра гэта, ў прынцыпе, ніхто нічого не павінен нікому тлумачыць. Ну, типу, вы шмат бачылі мастацкіх кніг, у якіх перад стаіць напісана, што гэта кніга не гістарычная. Да ніводнай. Ну, ніхто так не робіць. Ну, таму што гэта так не робіцца, і ўсё. Гэта проста гэта мастацкая выдумка, ў прынцыпе, ўсё. Калі гэта гістарычнае нешта, там пішацца пра гэта, што гэта гістарычнае, ці гэта там праца, ці гэта заснавана, ну, то бок на чым-то заснавана, што калі ёсць сэнс удакладніць, а яны ж нічога не гаварылі, сказали, ну быў там нейкі цемнаскуры самурай. Не было, ну не было, так і не было, дай бог з ім, ёкарны бабай, будзе цяпер. То яны ж не сказалі, што гэта гісторыя. Так, мы пакажам, як было тады у 1000 там якім годзе у Японіі. А тое, што яны там абураюцца, гэта пры ўсёй павазе, гэта сексуальная праблема японцаў, што яны абураюцца. Ну і ўсё. Дарэчы, тут нам слушна заўважаюць у гэтым самым у чаце про тое, што з геймдызайнам насамрэч, што у Ubisoft большыя праблемы халера з ім з гэтымі цемнаскурымі галоўнымі героямі, таму што у асасінаў пэўна ніхто даўным-даўно, ну як іх халера набываюць асасінаў, але напрыклад я даўным-даўно не гуляю, таму што ну яна мне просто не цікавая з-за ўсіх гэтых самапаўтораў і геймплея, які ніякім чынам не развіваецца і ніякім чынам... Мы з тобой ж глядзелі, памятаеш? Мы глядзелі геймплей да 20 хвілін, Assassin's Creed, колькі ён там ішоў. Ну, так, і я вось выкінуў гэта з шоу-ноутаў, але зараз я падумаў, што гэта трэба пэўна вярнуць. Я просто натрапіў на там прыўюха AGN гэта ці кагосьці пра самы цудоўны стэлс у жыцці, які можа толькі існаваць, як жанчына правай рукой просто дае па шлёме этому дэсантніку. Я назвал, это пляскач сілы. Ну так, просто яго вырубае. Ну і вось да такога, пэўна, ўжо прыспеў час ставіцца з абурэннем, з тым, што нам спрабуюць прадаваць. Ну просто у гэтым няма ніякай, пэўна, творчай задумы, творчай спробы нейкім чынам гэта інакш абгуляць і зрабіць больш рэалістычна, а не вось гэты пляскач, у які ніхто не верыць, не паверыць. Ну, існуе так. Ну і зразумела, тут яшчэ шмат можна ў твітары знайсці пра штучны інтэлект у Star Wars Outlaws. Не сумняюся, што гульня прадасца вельмі добра, таму што фанаты Зорных войнаў. Ну так. А і зноў-такі вяртаючыся да, што ў мінулы раз мы абмяркоўвалі наконт 10-хвіліннага геймплейнага роліка, які мы паглядзелі, што я гаварыў, ну яны паводзяць просто па-дэбільнаму, ну гэтыя. Яна просто заходзіць на базу, яны стаяць у розных кутках гэтай базы, яна страляе з лазера ў аднаго, усе астатнія такія, типу, курыць далей стаяць. Типу ніхто нічого не чуў, там база 10 на 10 метраў, ніхто не чуў, як нехта ў кагосьці стрэляў з лазера. Конечно, ніхто не чуў. Ну, ты глядзіш такі, ну, зразумел. Ці, я яшчэ гаварыў, ну, можа, яны просто выкруцілі складанасць гульні, типу, на самы там лёгкі ўзровень, але ж, імаверна, справа далёка не ва ўзроўні складанасці. Ось, так што так, у Ubisoft ёсць свае пытаннічкі, і зноў жа пра той ж самы, пра цемнаскурых гэтых самураяў, мы ж з тобой глядзелі, гэта 15-хвіліннае, ну, там геймплей просто касмічны, просто нешта неймаверна складанейшае. Ну, там адразу бачна, што гэта для нейкіх прыскарыотаў робіцца, ну, для аднаклетачных, я не ведаю. Ну, там уже там па чарзе падыходзяць, нешта два разы ён этой дубінкай трэснуў, той памёр, другі. Ну, караці, ты глядзіш нейкая, ну, сапраўды інтэлектуальна ад цябе мала што патрабуецца. Дарэчы, пра Outlaws, яшчэ што ўспомніў, недавно пісалі, што яны першыя, гэта я ад цябе дадаю, што першыя, напэўна. Можа быць, гэта яшчэ недзе было, вы мяне, канешне, папраўце. Яны першыя, хто дадалі магчымасць у гульню, у налады гульні прыбіраць падказкі жоўтыя, вось гэтыя намаляваныя жоўтай фарбай.
Ну, апошніх гадоў 5 тэндэнцыя проста ў геймдэве пры геймдызайне, пры стварэнні ўзроўню дапамагаць Ну так. на 99% тупым геймерам, як яны лічаць, гуляць у іх гульні і ва ўсе месцы пхаюць гэтую жоўтую фарбу, вось сюды заскоч, вось тут возьміся за выступ, вось тутачкі прапаўзі і ўсё, таму што ну без іх ты як бы не разабраўся бы відавочна. Вось і просто што наколькі я памятаю, ні ў адной гульні нельга было гэта адключыць. Тыпу можна я сам разбяруся, куды ісці, я патуплю, калі я буду зусім тупы, у мяне не атрымаецца, я звярнуся па дапамогу ці пагляджу ў інтэрнэце. Вось і вось гэтым стара Outlaws упершыню можна будзе адключыць. Праўда, там з такой папраўкай, што журналіст, які пра гэта напісаў, сказаў, што у той дэмцы, у якую ён гуляў, гэтай жоўтай фарбы было болей, чым на дарозе пафарбаванай у жоўты колер. Бок там, пэўна, ну настолькі ўжо ўсё запэцкалі, ну настолькі ўжо тыпу весці будуць за руку гэтых 6гадовых геймераў, што ўжо напэўна там ужо вырашылі, што не, ну давайте же хаця можа дадзім магчымасць гэта адключыць, бо нас закідаюць пэўна яйкамі ці увогуле палкамі, якімі заб'юць дзе-небудзь. Так што ось не так. Так, яшчэ адзін каментарый пра рэкламу. Пытаўся хімік 94, чуў ад некаторых блогераў, што колькасць грошыкаў, якія ідуць контент-мейкеру ад рэкламы, адрозніваецца ад краіны прагляду. Ці ёсць такая справа, ці вялікая розніца? Такая справа ёсць, таму што ну, рэкламадаўцы у заходніх краінах, яны іх больш, яны гатовы большыя бюджэты засвойваць на YouTube, і рэклама ад іх будзе даражэй. Зразумела ж, там адзін паказ гэтай рэкламы будзе каштаваць даражэй, чым паказ якой-небудзь рэкламы ад Велкома ў Беларусі ці, не ведаю, там у Грузіі рэклама чаго? Хачапуры. Баржомі, ну ты зараз только што... Не, так я хачапуры люблю, чаго. Так, розніца ёсць, і розніца вялікая, калі знаю па асабістым досведзе, што на вялікіх каналах, дзе прагляды ёсць з ЗША ці з Нарвегіі, напрыклад, калі, ну, скажем так, гады 3-4 назад 1000 праглядаў з Беларусі каштавала штосьці каля $0.78. То бок, вось 1000 праглядаў вам зрабілі, $0.78 на рэкламе вы зарабілі. А у той жа час, калі тая ж 1000 праглядаў на з якога-небудзь ЗША ці там Германіі, Нарвегіі, яна каштавала, ну, лёгка ад 7 до там, $17 за 1000 праглядаў. Бок, чым больш багатая краіна, чым больш у гэтай краіне рэкламадаўцаў і ўвогуле ўзровень жыцця, то, зразумела ж, прагляды будуць даражэйшыя. Цяпер такі час VPN даволі добры, можна ўключыць ды глядзець нібыта з іншай краіны. Ці гэта добра паўплывае, можа неяк распавесці ў якім-небудзь выпуску, мне падаецца, калі гэта мае сэнс, дык народ падключыцца. Я вам скажу, што сэнса ў гэтым асабліва не мае. Нават калі вы там будзеце, не ведаю, з японскага VPN, з амерыканскага, відзік ён не так шмат глядзіцца, каб мы маглі на гэтым на рэкламе штосьці істотнае зарабіць. Я не ведаю, я хацеў бы паказаць, колькі бы... Ты не супраць, калі я пакажу гэту, колькі нагенераваў? Я там магу сказаць, там, напэўна, $1 за самы там які-небудзь праглядаемы выпуск можна там максімум заробіцца. Ну так, глядзіце, мы манетызацыю мы ўключылі 14 сакавіка гэтага года. Відзік пачаў адпавядаць усім крытэрыям, і за гэты час на рэкламе зарабілі $61. Это не толькі ж рэклама, гэта ж яшчэ... Не, суперфункцыі там асобна, я якраз такі менавіта рэкламу ўключыў. Вось, это $61, менавіта рэкламы, і нават не тое, што рэкламы, палова з гэтага гэта прагляды ад тых, у каго ўключаны YouTube Premium.
Вось астатняя палова гэта вось это 31 бакс. Гэта тое, што мы за 4 месяцы, здаецца, зрабілі дзякуючы рэкламе на Ютубе. То бок калі нас нават будуць глядзець у 10 разоў больш чалавек, ну тыпу не 1000 праглядаў будзе, а 10 000 праглядаў, гэта будзе ну $610 за умоўна колькі за 4 месяцы. Ну вось можаце прыкінуць, падзяліць колькі гэта ў месяц, і думаю, што асаблівага ну адказ на пытанне ёсць. Вось правильно, абняць і плакаць, правильно. Ну так. Вось. Так што каб вы разумелі, што на манетызацыях ну тыпу беларускія блогеры на манетызацыях не зарабляюць. Гэта можаце нават толькі там, калі это ўжо нейкія вялікія лічбачкі пішуць. Як гучыць лазер, дарэчы, пра размову пра это, секундачку, ты зорныя войны глядзеў, вось так вот там страляніна там у космосе чуваць, як страляюць з лазером. Все, я все, там просто увага была. Добра. Нават на калду не хопіць. Так, таму я вось думаю, вы пэўна глядзелі гэтую трансляцыю зараз, і мне вось перыядычна паказвае YouTube, што некаторым гледачам зараз будуць паказваць рэкламу. І мне пэўна падаецца, што гэтую херню ўвогуле трэба адключыць, таму што яна хутчэй больш дистракшена уводзіць у гэта самае у прагляд відзіка, чым нейкім чынам нам тут дапамагае. Вось. Потому што самыя, дарэчы, прыбытковыя відэаролікі гэта у асноўным відзікі, таму што яны цягнуцца там пад 2 гадзіны, і за гэты час можна шмат чаго паказаць. І так, адзін з самых прыбытковых гэта 38-й менавіта выпуск відзіка, на які мы зарабілі 4 баксы на такой кары. Я грошы пачынаю вось так вот распульваць а ўсе бакі. Вось, таму дзякуй за тое, што у любым выпадку, конечно, дзякуй нават за 4 дзякуй. Так, дзякуй за тое, што глядзіце ў першую чаргу. Магчыма, калісьці штосьці зменіцца. Хацелася б, конечно, каб гэта зменілася яшчэ на нашым жыцці, але не такія, ну я прынамсі не такі вялікі аптыміст у гэта ўсё. Не моцна веру. Вось. На гэтым усё. Ну, пэўна на гэтым і ўсё. Вялікі дзякую, што былі з намі гэтыя 2 гадзіны, пакуль мы записывалі відзік. Не ведаю, якім па выніку, як мы зараз з гэтым усім будзем, ці будзем штосьці спрабаваць манціраваць, і так і пакінем, просто пазней раскідаем нейкія тайм-коды, дададзім мініяцюру. Пакуль што, прынамсі, пэўна, трэба будзе схаваць гэта, хаця, карацей, не ведаю. Вялікі ўсім дзякуй. Пэўна, прыспеў час завяршаць. Падпісвайце, пакіньце, калі ласка, падабайку, калі вам нічога не замінае гэтае зрабіць. Ну, ці антыпадабайку, калі ёсць такі настрой. Пабачымся, пэўна, ўжо на наступным тыдні. Не ведаю з чым. Дакладна пабачымся з гульнявымі навінамі, якія вы ўжо забачыце ў аўторак. Ну, а далей, як пашле Бог. Вось. Так, дзякуй усім вялікі. Подписывайтесь на Telegram, не забывайте там таксама хоть натискать, хоть на гаунешку можете натискать под кожным дописом, ничего страшного. Главное, чтобы мы бачили, что вы нас читаете, и это самое, хоть бачу ваши реакции. Подписывайтесь на TikTok, калі лічыце патрэбным, мы вас туды, зноў-такі паўтаруся, ў гэтую кітайшчыну не гонім. Вось, будзем рады вас усіх бачыць, чуць. Все, усіх абдымаем, і да новых сустрэч. Бывай.